Тест. Чудово. Ёсць гук, заявіўся. Вітаю ўсіх. Гук ёсць насамрэч. Паведамлення ў тьютары пакуль няма. Зараз. Так, паведамленне амаль гатова. Вітаю, Вячеславович. Вітанушки, дякую вялікі. Дякую вялікі табе. Зараз паведамленне будзе. Оп. Закидываем паведамленне. Паўсюль полетело паведамленне. Вітаю, Алексеевич. Вітанки, вітаночки. Так. Ну, давай, паведамленне, улетай. Все, улетело. Чудоўна, ёсць, мы готовы. Мы готовы, мы тут, у нас все ў парадку. Я трошки затрымкай сёння. Але як ёсць, як ёсць. Вітаю Тэнчык, вітаю Рэгана. Вітанкі ўсім, сёння гуляем далей гуляем. Нагуляўся ўжо ў Hollow Knight, усё кажу, гуляем далей, так? Дык вось, гуляем сёння у Tavern Keeper. Чаму мне прагляд стрыма не працуе? Хто мне скажа? Не працуе, не бачу. Не бачу стрыма. Стрым ёсць. Гэта, па сутнасці, фэнтэзі-сімулятар карчмы у фэнтэзі сусвеце. Ёсць аналагі, ёсць аналагічныя гульні. Усе, якія я спрабаваў, яны трошки прарозныя. Ну, то бок, ёсць больш сур'ёзныя, ёсць менш сур'ёзныя. Ёсць, ну, літаральна там, я не памятаю. Будзеш праходзіць краю эфіру з беларусізатарам? Я не ведаю, я ніколі не гуляў у краю эфіру. Яна ж старая, яна типу була, ну, таким не конкурентам, а хутчэй просто філерам, ну, як людзі зрабілі сабе копію Resident Evil. Шмат хто, я памятаю, водгукі, калі я правильно зараз памятаю, гэта ж на караблі такім, на танкеры адбываюцца падзеі, гэта па сутнасці Resident Evil, не? Гэта ён? Калі я назву не пераблытаў. Старая даволі. Прям, ну, вельмі старая. Скажем так, у 2008 года. Вось, добренько, давайте тут катсцена ў пачатку. Як толькі я што-небудзь націснуў, яна адразу пайдзе катсценачка, так што давайте глядзець катсценку. Пачатковую. А дзе гук? А я гука не чую. Гульня, дзе гук-то? Калі што, вы чуеце, а я не чую, што за херня? Вось такое. Карацей. Што з рукамі, я думаю, гэта так і задумана. Гэта дызайн, типу, каб спрасціць анімацыю, таму што, ну, не так усё проста. Так. Пам-пам-пам.
Добренька. Глядзіце, Крайофір я, дарэчы, хуценька зараз загугліў, гэта не тое, што я падумаў, абсалютна не тое, я не ведаю Крайофір, я абсалютна мне незнаёмая гульня, таму забудьце, што я казаў пра яе, гэта не яно. Я учора запускаў, праверяў захоп гульні, таму, у прынцыпе, ўсё ў парадку. Мне, дарэчы, што цікава, з таго, што я купіў бандл Dev Tycoon, гэта ад тых же самых распрацоўшчыкаў, Game Dev Tycoon, ёсць гульня такая даволі фанненькая, і я набыў і яе, і гэтую бандлам, потому што ў Dev Tycoon я і гуляў на піратцы даволі шмат. Мне спадабалася вельмі Dev Tycoon. І Green Heart Games у выніку яшчэ у пачатку адправілі прамову на конт таго, што дзякуй вялікі, што набылі. Вы адны з тых, хто падтрымалі і Tavern Keeper, і яшчэ і Dev Tycoon набылі. Карацей, прям аўдыофайл, ну, прям аўдыо такое праігрываецца ў пачатку. Вось, падзяка мне, гэта вельмі прыемна было. Але я больш нічога не тыркаў, спецыяльна пазбягаў. Адзінае, што тут ёсць налады, і тут ёсць украінская, я думаю, можа скарыстаць. Ён там хоць бета-пераклад... я памятаю. Я, карацей, паставіў, і я зразумеў, што мне на украінскай я збіваюся. Мне больш збіваюся, чым на ангельскай. Я прям незвычна. Вось, таму пакінем пакуль на ангельскай, я не думаю, тут што-небудзь... Я не ведаю, ці ёсць тут сюжэт, ці не, ці гэта чысты білдер, як, ну, такой, тайкун, як Game Dev Tycoon. Паглядзім. Вось. Па-па-пам. Так, добранька. І яшчэ, тут ёсць нейкія карткі, тут ёсць нейкія, тут свой Hearthstone, я не ведаю, вось гэтая штука з'явілася, мне адразу 5 картак далі за то, што я падтрымаў у раннім доступе. Так, давайте я не веду, адчыню адразу карткі. Collectibles. Яны прям просто collectibles, гэта не нейкая штука для гульні, так? Так. Добра. Гэта самае, просто карткай на ней подпіс. Называецца «Вогненная бригада», але я не ведаю, чаму подпіс амаль не звязаны. Не дазвольце страху выкінуць адзінку быць больш, чым задавальненне ад 20-кі. Ну, карацей, такая вось штука. Так, ці паклоняецеся вы нейкім багам? Заўсёды для кожнага, для ўсяго ёсць па богу. Мой улюбёны гэта Пэф, гэта бог чыханняў. Добра. Руперт. О, не, гэта насамрэч гэта Роланд. Добра, окей, як скажаце. Кніга. Гісторыі. Я люблю чуць гісторыі смяротных. Вы ўсе так гарыце хутка, але так яскрава. Окей, як скажаце. Не ведаю, навошта гэтай карткі, абсолютно не уяўляю. Вось яны ў мяне ёсць. Ну, віншуем, у нас ёсць нейкія карткі, collectibles. Ёсць сюжэт і сторітэллер, Давайте тады, ладно, я паставлю украінскую, я не ведаю, каму як. Я просто, мне, ну, я калі размаўляю на беларускай, і калі читаю па украінскую, мяне ператвараецца ва украінскую, мяне мова пакрыху пачынае мадыфікавацца, таму я звычайна пазбягаю. Вось. Я вчора паглядзела стыкса у бандл, паклалі нейкую большую дарагую версію. Звычайна на прадзамове у Беларусі 29 баксаў, а у бандл паклалі за 39. Агучка ангельская, агучка ангельская. Агучкі ўсяго дзве, нямецкая і ангельская. Больш няма ніякай. Вось. Добренька, давайте новую гульню пачынаць. Новы уладальнік. Так, усе гісторыі тут пачынаюцца. Вашая пачынаецца на гэтым балоце. Сярод занядбаных руін старой карчмы. Цудоўна. Так, навучанне не пропускаем, нам спатрэбіцца навучанне. Збалансаваная, нехай. О, блин. Складана і свой рэжым. Давайте збалансаваны нейкі рэжым, я не ведаю асабістасці сцэнару. Клімат на балотах. На балотах даволі вогкай. Ну яшчэ другая праблема. Я на украінскай знаю не ўсе далёк словы. Мы русал, я не ведаю, хто мы. Ну, паглядзім.
Почекай, гэта спасылачка на мою гісторыю зараз была, ці не? Так, ніякіх пажараў, ніякіх прусакоў, лёгка пазычыць грошы там за менш. Выпрабаванні прайсці сцэнарый, і ўсё. А, запомніла? Ну, я ацаніў, дзякую вялікі. Так. Ну, гэта налады? Не, давайте было збалансаванае. Я пакуль не ведаю, што чакаць ад гульні. Game Dev Tycoon, калі што, месцамі магла быць складанай, прям, складанай. Welcome to Riverbottom. I hope you like mud. And oh, here's your first tavern. Нешта так сабе у нас карчма выглядаецца. Выглядаецца. But where to start? First things first, teaching you how to teach yourself. A checklist on the right side of your screen would certainly be handy. Hovering your cursor over things like checklists can bring up helpful tooltips. Why don't you try it? Добро. И что мне там навёл? Так. О, вось это я люблю. Пасля Crusader Kings я лічу, што гэта так павінны быць падказкі паўсюль пабудаваны. Калі у вас даволі шмат інфармацыі і шмат звязаных рэчаў, механік нейкіх у гульні, замест таго, каб тлумачыць асабіста кожную механіку і рабіць яе такой, каб можна было зразумець зараз, рабіце просто, працягвайце рабіць складанымі, просто зрабіце зручную сістэму падказак. Каб у падказцы можна было пачытаць яшчэ далей пра іншую падказку, у выніку у вас такая Вікіпедыя, па сутнасці, як старонкі Вікіпедыі атрымліваюць, і разам вы пакрыху разбярэцеся у сістэмах, і вы можете заўсёды глядзець толькі тыя сістэмы, якія вам цікавы. Пакуль вы не сутыкнуліся, вам не абавязкова ведаць усе правілы гульні, калі вы пачалі. Ну, вам дастаткова ведаць толькі мінімум таго, што вас цікавіць. Phenomenal work! You mastered tooltips, and thus the secret to mastering the whole game. Now, why not use the camera controls to take a look around? Я разумею, пра што ты, Юджин, у той жа момант не той, яно, тыпу, на першае, то бок, з украінскай такая штука, ты першыя 20-30 хвілін складана, а потым, яшчэ, я думаю, не вельмі ўдалы пераклад месцамі, гэта бета-пераклад. Вось. І я думаю, што, ну, тыпу, першыя 30 хвілін самае складанае, потым праз гадзінку, праз паўтары-две ўжо абсолютно лёгка. Мы чыталі падказкі, каб чытаць падказкі ў падказках, і вось літаральна яно. Блін, гэта вось прямо уся тэрыторыя, якая ёсць, зразумеў. Splendid observing. One could say that makes you quite the looker. If this was a story about a garbage dump, you'd be set. Я просто думаю, за таким... Я не ведаю, каму як. Ну, типу, я разумею, што некаторым прасцей на ангельскай, я разумею, што некаторым прасцей на украінскай. Я не магу абраць, типу, для стрымоў як аптымальна. Вось, таму, ну, я пакідаю... На гэты раз будзе украінскай, таму што ангельская будзе даволі складана. Я слухаю яго, і жарцікі не будуць зразумелы. Мой мозг бачыць кірыліцу і спрабуе чытаць па-беларуску. Ну, я кажу, гэта, тыпу, гэта даволі хутка праходзіць. Яно потом чытаецца, і ты разумееш усё. Так, мне патрэбна... Што? Сапсаваны лес? Што? І мне просто крыжык паказвае, я думаў, што гэта ўсё дрэнна. Але ўсё ў парадку. Так, чтобы аўтавыбар тут ёсць. Для галоўнай залі. А ў нас жа сцен няма. Так. Коридор, галоўная заля, вось она. Ну, я так разумею, ну заходить-то яны будуць праз вось адсюль, там будуем вось тут, правильно? Ёсць. І пацвердзіць. Галоўная заля готовая.
Grim. Я не прочитав переклад, але цікаво. Так, па-па-па-па-пам. Я думаю, что это у нас кухня будет, правильно? Есть же головная зале, нам кухня потрібна. Я на сюди нехай двері будуть. Onwards. The tap room is ready. But Что you're такое? missing a tap. Select it in the build У меня menu, кот but упаковался. don't place it yet. Так. Па-па-па-па-пам. Что там? Я просто в этот момент голову развернул на гуки котов. Обрать категорию головной зале. Так, так, так. Кран для напоев. Где? Головная заля. А где? А, вот кран для напоев. Is that the angle you want? Try rotating it a bit before placing it. А, это не то развернуть. Да ко мне, а як это свое развернуть? А, ось так. Nice to see things from all angles, isn't it? Now, place that tap wherever you like. Так, давайте барную стойку з усіми штуками, нехай буде ось тут. А ось що там? Там додаткове місце ще потрібно для чогось. Ну, давайте ось так, нехай вона буде. Оп. Есть. People like a place to lean while they order. A bar counter is optimal. Let's build one. Стоечка. Протягиваем. Good. Of course, tavern keeping isn't all gossip and picking furniture. Это, There's hard так, work это to be Sims, done это as well. фэнтезийный Sims про Let's just картчму. hire someone to do that part for you. Давайте-ка. Картер, ти будеш на нас працювати, ні? Хто на нас буде працювати? Картер, Сойер, нам потрібно, каб хтось наливав, так? Гэты чел і адначасова офіціант і кухар. Добра. Антуанета, офіціантка. А що це яно? Їй не подобається. Вельми крутая офіціантка, якой не подобається бути офіціанткою. Цудовно. Іріс. Слухайте, яны адрознююцца по грошах? Нам неяк танны давайте варыянт. Вось давайте, блин, Ян Картер. Ён рухаецца павольна. Блин. Вось у іх яшчэ розныя перкі. Блин, я нават не ведаю. Хоббітсаў наймаю. Вось гэты Сойер ёсць у нас. Што ў яго? Делікатная асоба. Не любіце нічаго агіднага, напрыклад, блявоту і жукоў. Ну, цудоўна. Справа, блин, толькі прачытаў. Тэрмінова патрэбныя верныя сумленныя працаўнікі. Стойкасць не... Так, стойкасць да крытычных карацей умоў абавязкова. Злачынцаў у розшуку не прымаем, у нас такіх ужо хапае. Давайте Картера. А што гэта? Скажэнне від стрэсу. Так, хутчэй за ўсё пачне бойку, калі яму будзе вельмі сумна. Зразумеў. Давайте Хоббіта, карацей, хрэн з ім. Ён самы танны. Really? Based on those qualifications? Are they a friend of yours? Што, твой сябр? Ты што, яго наняў? The traveling merchant will be here soon. Click on him when he arrives. You can hurry him along with the game's speed controls if you like. Добра. Гэта ёсць. А далей. О, там нехта... Людзі тут прыбываюць. Не, гэта гандляр нейкі. Гэта гандляр? Набыць напоі. Па-па-пам... А што мне патрэбна? Колькі мне набыць-то? Грошыкі мае справа зверху. Ржавая бочка. А што там ёсць? Просто. А давайте ўсё набудзем. Яно ўсё даволі таннае. Набыў. Excited to tap that barrel? Select the tap you installed to assign your new beverage to it. Ага, і мы назначаем ужо сюды, на які напой будзе. Давайте... Хто? Каго цікавіць гэта? Ёсць розніца, Нік? Блин, тут прям сістэма. Давайте ржавую бочку пакуль.
Так, і можна поскорити час. Давай. Оп. Боченька есть. Усё. Bars are great for a quick drink, but tables allow patrons to settle in and stay a while. Коты. Try Давайте, building. столики. Усё, зараз все расставим. Где там? Головная зале, маленький стол. Ух, понеслося у котов. It's a bit plain. Why don't I show you the design mode? Decorating your tavern truly makes it your own. Добре, що за дизайн? Even a humble table becomes an empty canvas ready to transform. You might decorate it with something simple, perhaps place a centerpiece. But why stop there? You can change and tweak every element. О, according to your я не настільки заморочилися. Ooh, feeling romantic? And you needn't stop at simply decorating. You can design anything you can imagine, piece by piece. Go wild! Слухайте, тут можна заліпнути, просто меблю модифікувати. Select a piece from the design mode and combine it with the table. You'll have hundreds of options as a tavern keeper, but let's start with 3. Так, добре, почекайте-ка. Мені потрібно, у мене є різне... ось усього 3 предмети у мене є зараз, так? Почекайте-ка, я ніяк... Ось, фільтри. Різного типу, во. Давайте сякеру сюди тиркнем. Во. Ось так. Ось там справа, зліва зверху дизайн. Погодите, режим дизайну зверху включений, там Мона Ліза орковська. Ось так, сякера. An interesting choice. Well, there's no Ну, в accounting сенсі, for taste. зовсім нормальне That's enough упригожування. decorating for now. You've accomplished quite a bit. Perhaps you should save your progress? Заховати гульню. Де? Тут? Добре. Did it save properly? I can't see. Hold on, I'll scoop my candle a little closer to the storybook. Oh! I caught the page on fire! The story is... Блін. Добре, я зрозумів. Ён падпаліў нам карчму толькі з-за таго, што ён не мог разглядзець, ці захавалі мы нармальна ў кнізе сваю гульню, і ён паглядзеў бліжэй і падпаліў нам гульню. Quick, load your save file! Добре. Упершыню такое бачу. Ось так патрэбна вучыць чалавека захоўваць гульню. Типу, хутчэй захавайся, таму што, ну, мало ли што. Look, everything is fine again. No need to reload for every little fire. I was just having a bit of fun. Narrator humor, you see. One last thing, the stories. A glowing golden book means someone or something has a tale to tell. See? There's one. Click on your tap, won't you? Угу. Новая гісторыя. Нейкая, я не ведаю. Файная, ну. Я згодны. У мяне пытанняў да файнасці няма, таму што мне вельмі спадабаўся Game Dev Tycoon. Without a storybook. This is mine. It's a bit magic, you see. The stories inside are your stories, and they follow your choices. There will be quite a lot of stories to tell, all centered in your tavern. You'll find them as little books hovering above characters, items, or locations. Would you like to see how they work? Так, мне цікаво, що за гісторію, показуй мені. As you can see, your choices progress the story. Simple. Skill choices, however, are a little more complex. Гэта візуальная навела, па сутнасці. Ну, альбо тэкставы квест, каму як падабаецца. The story continues whether you succeed or fail. And failing is just as fun, sometimes more so. Still, I know even a fun failure can feel like a failure. Наконт дэталяў, кніга рухаецца, ачмурена. If you don't like the result, but do be sparing with those respins. Вітаю, ВРВ If Геймінг. too many build up, we may run into trouble. Я настолькі заліп у той, як выглядае кніга, што абсалютна прапусціў, што ён расказвае гісторыю і трэніровачную з праверкамі нейкімі. Так. Гісторыя працягваецца незалежна ад таго, дасягнення поспеху ці няўдачаў. І яшчэ няўдачы бываюць вясёлымі, часам нават вельмі. Так. Але я разумею... Так, ты што такое?
Ты що за хренька? У нас червячок виліз? У нас книжний червячок виліз. Так, але я разумею, што вясёлая неўдача гэта ўсё яшчэ неўдача. Не пераймайцеся, калі вам не спадабаецца результат. Вы заўсёды можете перапрайсці праверку. Але паўторныя праверкі трэба выкарыстоўваць асцярожна. Так, добра. Вось, праверка на шарм. Мы ж сябры, так? Вы ж вы ж не дазволіце, каб са мной нешта здарылася, нешта дрэннае, так? Of course not. Wait, you wouldn't be trying to butter me up, would you? Давайте паглядзім. І вось мае верагоднасці. Паехалі. Я павінен націснуць нешта, не? Альбо яно само павінен націснуць. Оп. Добра. Яшчэ раз паспрабуем. Я так разумею, будзе абмежаваная колькасць спроб. Прыймаем дрэнны результат. Гэта неблагая спроба, але на мяне, на расказчыка, гэта не працуе. Магчыма, вам больш пашчасціць з персонажамі ў гісторыі. Урэшце, яны ж не бачаць, што вы бачыце... Так, що ви робите перевірку новички? Я не упевнений, як це перекласти. Добре, дякую, Рікі. Поглядім. Ну, зараз просто історія, гэта вельмі супер абстрактна. Що гэта зараз було? А, ён нам по сутності на поспіх перекрутив. Ну ладно, дякую, Рікі. Штосьці не бачиш, што толвору ў лісце, а ты дадаваў яго? Да, я хутенька пагляджу. А, не, я памятаю. Ён дакладна улятаў, але ў той дзень, по-моему, нешта дзіўнае было з ботам. Зараз я... А, знайшоў? Самае простае, заўсёды ёсць праверыць, як твои гульні справы. Ты пішаш гульня і Empire... Total War. Зараз я... Ось так, наприклад. Я неправильно написав назву гульні, але, ну, типу, ти більше розумієш, як вона працює. Пошук, на жаль, там більш такі, як це, простейший, зробити там складання вже, тому які є. А, ти наоборот написав Total War Empire. Ось так ось. Калі што, каманды ёсць, можна карыстацца. Я зараз яшчэ скарыстаюся. Ось так. Заўсёды можна прасачыць, што там адбываецца з твоёй гульнёй. Так. Угу. Так. Розныя здольнасці. І давайте-ка... А, гэта наша, я зразумеў. Давайте подвысім шарм. Давайте так. І больш мы не можам. Ну, добра. Харызму мацуем, усё ў парадку. But don't worry, I'm not going anywhere. Where would a story be without a narrator? Добра, і ўсё. Мне цікава, давай запускаем людей. Давайте. Оп, пачынаем. Віншую. Карчма запущена. Ні халеры. Я ж... Трэба назву для карчмы, чат. Калі што, у The Game Day в Тайкуне было такая штука, што калі ты назовеш сваю фірму Greenheart Games, то бок стваральнікі гульні, табе ачывачку дадуць. Ну, вось такое было. То бок калі ты... гэта самае. Блин, один пергамент. А можна прачытаць усё? Там у нас чытаць і чытаць. Хуйкавічскі гусь. Не, давай, я не ведаю.
Не, давай без турков. Блин. Мы, калі што, давайте, гэта балотная карчма, так? Гэта мы не абы дзе, мы канкрэтна на балоце будзем, так? Можа... Ну, я ожидаю нешта, каб пра балота было і багну. Я вось не ведаю, што. Такога мне ў галову не лезе. Можа... я прям не ведаю. Ну, людзі на балоце мне першы, што ў галову прыходзіць. Балотная карчма гучыць прыбыткова. Цудоўны варыянт. Вітаю, гулец. Багнюцкая хата. О, мне падабаецца. Багнюцкая хата. Давай. Ну что, подписываемся, мы амаль усё прочитали, так? Я нават гэтага не прочитал, все, згодны, поехали. Где? Он сказал про... А, ну гэта ён сказал то, что я уже зрабіў, я зразумеў, я просто про які замочак ён казаў. Добра. А можем, у прынцыпе... Давайте стойку яшчэ одну поставим. Я не бачу сэнсу не ставіць яе. Так. Дашку... Давайте цудоўная штука. А чаму яна нейкімі зорачкамі значана? Давайте вось гэтую штуку. Оп. Каля ўвахода дзе-небудзь. Гэта самае розныя абвяшчэнні, там тыпу працай, альбо, ну, нешта карацей, калі ў кагосьці ёсць, каб падзяліцца, то вось там будзе. Так, у нас трэба сачыць за карчмаром, за гэтым самым, за гэтым чэлам. Можа набыць. Нам патрэбна кухня, каб набываць ежу. Зразумеў. У нас няма кухні. Стойку я не наадварот поставіў зараз, а яна ж аўтаматам прыляпляецца да суседняй стойкі. Оп! Першы задаволены кліент, а вы думалі, ўсё, я магу сваю карчму адчыняць на балотах. Хто там у нас? Прыходзьце яшчэ. Зараз ён сваім сябрам распавядзе, і яны ўсе прыйдуць сюды. Давайте, можа, падызайнем. А, яно на паузу ставить. Я просто не ставил бы на паузу, покуль я тут хренью займаюсь. Так. Па-па-па-па-пам. Печатка, па-па-пам. Это все не тое. Можем... О, давайте монетки какие на стойце. Ось так. Оп. Стопочку монеточек зробим себе. Оп. Бачите? Прихожусь такая. Просто буду додавать по крыху, потому что за раз все додам и, ну, тут, короче, можно просидеть прям за этими изменами. Я могу изменить помер предметов вось гэтых? Ну, типа, какие я ставлю. Жадаешь выпить? Гэтага ёсць у нас. Давайте-ка яшчэ. Может быть, яшчэ один... Блин, я не хотел бы, каб на паузу я остановился, покуль я буду... А, вось, я могу занимать паузу. Все нормально. Я могу будовать, покуль яны там займаюцца своими справами. Па-па-пам. По грошах у нас... У нас насамрэч не той, каб шмат прям грошай. Я думаю, могу спокойно яшчэ стойку ставить. Одну. Давайте ось так. Бо мне падаецца, чым больш барных стоек, тым больш верагодна, што прыйдуць. Ну, я не ведаю, як гэта працуе, паглядзім. Ну так, у нас толькі один від піва. Давайте варыянты яшчэ дададзім. Давайте яшчэ один кран для напояў. Іх, канешне, правільней было б, можа, разам паставіць дзе-небудзь. Так. Вось гэта ўжо ёсць. Неспадзяванка ад клівера. Давайте-ка... Тут как вет яшчэ ёсць. У нас даволі шмат яго. Давайте вось гэта. Неспадзяванку.
Зразумеў, давай-ка паэксперыментуем крыху. Давайте сякеру павялічым па памерах. А, вось калі я гэта раблю, нельга мне. Так, маштаб. Это вось оно, так? Не тое. А можна адразу ва ўсіх напрамках? Кнопачкі няма? А, вось оно. Ось, здаравенная сякера будзе. Не, ладно, яна не натуральна выглядае. Не, вяртаем назад. Што там у нас? Гэта, па сутнасці, нашае сховішча яшчэ. Ну, наш склад, на якім мы просто панакідаем усё. Угу. А можна пра кліентаў нешта глядзець? О, блін. У іх цікава. У іх ва ўсіх свае перкі, апісанне, цярплівасць. То бок, ну, это яшчэ кожны, хто наведвае, ён нейкі абстрактны чел, а реально там са сваімі параметрамі персонаж. Толькі за ёй, вось я, напрыклад, перк брудныя ногі. Бачыце, яна там сляды пакінула брудныя на ўваходзе. Я не упомнены, што наш хоббіт дае рады шчыра. Зараз я паскоруся. Давайте вось так на гэтую хуткасць. Не хочацца пакуль вельмі хутка рабіць. Оп, гэтая бочка амаль скончылася. А яны ўсё адно і тое ж піва заказваюць. Вось што, прыкалдэс. І нашим столикам ніхто не... Чамусьці ніхто не карыстаецца нашим столикам. О, нам дыванік патрэбны. Так, не тое. Не тое разгарнуць. Вытирайте ноги. Здзяўбалі. Ладно, не, давайте яго ўнутр пакладзем. Вось так. А можна перасунуць вось. І грошы скончыліся, віншую. А часто я сідаю за стол сякеры, гэта мой звычайны стол. Вы думаеце, як я сяджу зараз? У мяне вакол сякеры толькі адныя. Усё, мы зачыніліся на сёння. Так, графікі працы яшчэ раз. Closing time. Off hours are a good opportunity to manage rooms and furnishings. Or you could simply speed up the clock. Параметры. Я не зусім разумею, про якую дашку у галоўнай зале кажа ён. Давайте, можа, вось гэтая. А, вось тут. Зразумеў. Ну, пакуль не будзем, таму што працаўнікам таксама адпачываць патрэбна. Таму. Паскараемся, просто чакаем раніцы. А спаць яму літаральна стоя прыходзіцца спаць. Што за хрень? А можна залю нейкую яшчэ? Вось, комната для працаўнікоў. Пакой для працаўнікоў. Я кажу, мне калі украінскую карыстаю, у меня пачынаецца, словы блытаюцца. Так, я думаю, што можна вось сабе дазволіць пакой для працаўнікоў. Вось он тут будзе. Оп. І там, типу, можна месца адпачынку сабе зрабіць. Якое-небудзь. Толькі грошай не хапае. Стол, ложак. Добра. Пра дашку, якую я не набыў? Не, гэта ў пакоях. Вось тут, дзесьці ў галоўнай зале. Вось тут. Не, блин. Ну, карацей, ён нешта там паказваў, типу, наладамі. Вось гэта. Галоўную зале можна абраць часы працы. Опа. Раз і два. Рейтинг у нас ёсць. І запасы нашыя. Запасаў, дарэчы, за дзень мы выкарысталі 7 бочак, 7 іржавай бочак. Ну, не выбачаюся, гэта типу напояў. Это не саміх бочак. Бочкі у меня ўсяго 2. Ці я ў Польшчы, ці ў Літве, я ў Польшчы.
Так, давайте эльфа наймем и поставим за место шест посярод карчмы. Угу. Ну, на жаль, у меня пакуль ну, выбор невялікі. Типу, з таго, што я могу рабіць. Давайте паскараемся, просто раніцы дачакаем. Потому что гэта ўсё яшчэ туторыял. Ён яшчэ нас вучыць. Оп, раніца. Прачынайся. Час працаваць. Што ў нас? Не хапае працаўнікоў нам. І спяць. Просто абыдзе. So long as no one comes to throw a wrench in the works. Тады орка. А орка чым лепей? Яму ж таксама 6 патрэбна. Так, добренько. Чакаем насамрэч, таму што, ну, няма чаго рабіць. У нас грошай не хапае. Зноў. Кніга з гісторыямі. Это першая не туториал. Так. Я не ведаю, мне варта зачитывать гэта, потому что я сам трошки перакладам займаюся з украінскай. Ёсць праблемка. My name is Dorothy Chadius, guild representative. You have been served. Увесь першы раз гэта такі павольны туторыял. Ну, я зразумеў. Яна мне нейкую повестку перадала. Зайшла жанчына, так, строгая жанчына у... Блин, я кажу, я буду перакладам. Я разумею сэнс, не пытаецца. Я з таго, што зноў мне не натрэніраваная жылка перакладу з украінскай. Мне з ангельскай спачатку было складана, а зараз з украінскай яшчэ складаней, таму што прайшло часу. Так. Прадстаўніца гільдыі, у нас яе нам ёсць. Давайте, трымай, выпіць. Это юрыдычны дакумент. The woman picks up her drink and Але напой яна бярэ. The mug is frosty. The stare she fixes you with is frostier. This beverage is adequate. Па-па-пам. На здоровье. Вы кто такие? Што яна ад нас жадае? Прадстаўніца гільдыі карчмароў. Ага. Яны кантралююць усе карчмы гэтага краю. She lifts her chin, gazing reverently into the distance. People rely on taverns to unwind and socialize under the professional care of a guild. Я не падабаецца тое, што мы не сертыфіцыраваны карчмар. Ага, пачалося, блин. Her brow furrows. You are not certified. І што такога? I don't think you understand your situation. If you remain in violation, your tavern will be shut down and you'll be sentenced to 6 years of hard labor stomping grapes. Dorothy frowns. Зразумеў, карацей, 6 гадоў нас карацей пасадзяць, калі мы зараз раптоўна не сертыфікат сабе не атрымаем. Depends on the judge. Так. Мяне не напужаць. Давайте. Давайте поглядим. Может, пераканаем. Но. Блин, там... я нейкія штуки дадаю. Гэта дрэнна тое, што я перакручваю па новай. Так. Падвышае верагоднасць хаатычнай падзеі. Угу. Добра, то бок я сабе раблю горш, то бок калі я ў такіх квесціках кожны раз рерол раблю сабе, ёсць падвышаецца верагоднасць нейкай падзеі дрэннай у самой карчме выпадковай. Цікава механіка. Напужаць нас не атрымалася. You're serious. I admire your passionate spirit.
but it will do you no good against the guild's legal department. Let me put it in the simplest terms. Refuse to join and you lose everything as if you never existed. Your journey ends here and now. She spreads her hands. Join the guild. Ну добре, яна нас не напужала, напужала, але яна ўсё яшчэ настойвае, типу, чел, ты ўсё роўна згубіш тут нахрен усё, і гэта не прыкалдас ніякі. Дзуські? Что такое? Ладно, давайте берем гэты вариант, мне просто падабаецца слово. Dorothy sighs. Really? You do want to operate your tavern, do you not? Joining the guild is genuinely Блин, the only серьезно? way to А я не читаю continue ніякіх гільдій down уступать. that path. Починається, блин. Знову ніякі, я ще приведуть ніяких там челов, які проверки будуть. Свобода або смерть, ось. Your liberty is not in danger. You'll be free to operate your tavern exactly as you like. Ага, формальність, а потім виплачуємо гроші, ось гэта все, я веду, як бери сам працюю. Так. Под гнетом системи? Не. Don't be so difficult. You want to be a tavern keeper, yes? We're the Tavern Keepers Guild. It's where you belong. Не ускладняйте ситуацию. Вы ожидаете, как керовать корчмой, чи не? Мы гильдия корчмаров, ваше место с нами. Не. Her cheeks begin to color. Join us. You have to. Она починає червонеть. Приєднайтеся до нас. Ви мусите. Гэта необходимо. Не. Dorothy glares and takes a deep breath, calming herself. What are you even trying to accomplish here? You don't get to do anything else Той until момент, you коли Do you гэта just саме enjoy arguing? історію, ну, типу, ведучий, карацей, ну, карацей, гейммастер такі, ну, у вас ось, тут герої, карацей, зроблять простий вибір, і ми пойдемо по історії далей, так? Ну, ведаеце, типу, у одну репліку просто додав персонажа, просто каб додати персонажа. І потім раптоўна у тебе починається нейка аддуха за столом, тому що гульцы робяць абсолютно не тое, што ты чакаў, і у вас у выніку тое, што ты думаў, што у вас займе, типу, 5 хвілін, займае у выніку 3 гадзіны. Я спрачаюся просто з ёй. Цяпер трэба пайсці ў мясцовую адміністрацыю, адседзець там паўдня ў чарзе, каб атрымаць дазвол на карчмарство. Ну, прыкладна такое, блин, я нахрен яны ідуць. Якая... Што? Вы мяне не прымусіце. Стрым палёг. Не ведаю, у мяне прадпрагляд помер, калі што. І у мяне ёсць, паказваецца, што бітрейт упаў. А вы мяне чуеце, не? Блин, у мяне нешта... Это у мяне інтэрнэт адваліўся, ці што? Новый стрим пайшоў, падаецца, што так. Ну, перазапусціўся стрим. Паказвае, што хвіліну ён ідзе. Што цікава, у мяне не прерываўся інтэрнэт, нічога такога. То бок гэта нейкая твічоўскі прыкалдай зараз адбыўся. Абсалютна нічога такога. Не ведаю чаму. І вось што адбылося. Ну, вылецелі мы. Уже на 100 ладжу. Ну, по 2 стрімы на дзень я ўжо... Я гатовы стрім па стріму ў хвіліну валіць. Лёгка. Так. Ну што, мы... Давайте далей едзе ўбаць. Мы супраць сістэмы. Я ўжо не адпушчу гэты варыянт. Так, нічога не атрымаецца. Вам што, проста падабаецца спрачацца? Не, я ўсё роўна даладушацца не буду. Dorothy takes a gold coin from her pocket. What if we make it a game? I'll flip a coin. If I win, Дастаем манетку. Сыграем. Калі я падкіну манетку. Калі я выйграю я, вы уступіце ў гільдыю. Калі выйграеце вы зможаце кіраваць карчмою нелегальна. Выбірайце бок, пакуль манетка не ўпала. А, блин, вы же клятая гульня, а? Распрацоўшчыкі ведалі, што гэта можа... Ну, яны ж так бы гэтую галіну дыялога не зрабілі бы. Карацей, гэта, тыпу, ёсць выбар, але выбару няма. Тыпу, на монетку падкіне, і я ўсё роўна прайграю. Ладно, давайте.
The coin clatters to the counter, spins, and falls on its Блін. heads. І вона їй пощастило. You lose. Ви змахлювали. How could I possibly have cheated? You called it in the air and saw it land yourself. I didn't touch it. Так, у меня подозрение, что любой мой выбор был бы тут неудалым. Давай, я ведаю гульня Are you тебя. implying I can control reality? Вы что думаете, я могу уплывать на реальность? Я ведаю, як гісторыі будуюцца. Можа, гэта ўсё не сапраўды адбываецца, а? Гэта нешта дыскерізюм, карацей, дыалогам пацягнула. Каб вы разумелі, я ўпэўнены, гэты дыалог максімальна кароткі, калі вы пагаджаецеся. Тыпу, табе даюць гэты стос паперы, вы падпісваеце, потым прыходзіць гэтая з гільдыі і кажа, уступі ў гільдыю, і ты такі, так, я уступаю ў гільдыю. Канец. Так. Размова зайшла кудысь не туды, так. Гэта не сапраўды адбываецца, у вас дакладна нешта не тое з розумам. Вядома, гэта ўсё рэальна. Гэта сапраўднае жыццё, і вы кіруеце гэтаю карчмою. У вас ёсць надзеі і цэлі, ці не так? А вашы родныя, яны ж таксама не сапраўдныя. Хто ведае, мы ніколі з імі не бачыліся. Вам мяне не пераканаць. You'd rather believe that the world is an illusion, that you have no free Вы хутчэй will, паверыце ў and that тое, што everyone сусвет you've гэта ever ілюзія без loved свабоды волі, doesn't exist, і што вашых блізкіх не rather існуе, than чым agree уступіць to у join the гільдыю guild for the за сваім фахам, вось profession гэта. you're in. Я так разумею, гэта карчма мая. Так. Так, па-па-па-па-пам. Дакладна. Калі стаіце выбар... Дакладна, калі стаіце выбар паміж гільдыяй і небыццём, я абіраю апошняе. Dorothy rolls her eyes and visibly resigns herself. If you won't play along, that's exactly what's going to happen. Nothing. This is your last chance. Sign or this all ends. Fade to black. Is that what you want? Рулетка... пачакайце-ка. Яно прям выпало ўсё тое, што я казаў? Вось ша халера. Слухайце, у любым выпадку гэта будзе на ютубе, у мяне нічога не прарывалася. Ну, тыпу, стрым як ляцеў, у мяне ніводнага... Вось зараз, дарэчы, фреймы паказвае, што ўпалі. Але гэта ўжо значна пазней, пасля таго, як стрым перезапусціўся. Цікава. 1600 фреймаў упала на некалькі секунд. Окей. Ну, на некалькі на хвілін нават, можа. У нас есть 3 варыянты. Ваша карчма знікне. Гэта ваш апошні шанец. Уступаеце альбо развітваеце з усім, што маеце. Вы гэтага жадаеце. І ёсць 3 варыянты. Першы — спрытнасць. Зрабіце выгляд, што робім подпіс. Другі варыянт — гэта я жартую. Трэці варыянт — вы мяне прымусьце. Фах — это нешта накшталт прафесіі. Окей. Толькі там у нейку тэкст не кладецца. Добра, давайте прыкінемся, што мы робім подпіс. Але я бы прынцыпова абіраў бы варыянт, вы мяне не прымусьце. Тут альбо 1, альбо 3. Давайте паспрабуем прыкінуцца, што падпісалі. Я буду перароліваць гэта колькі заўгодна. Проста для таго, каб подпіс не атрымаць. Оп. Атрымалася. I have registered you as a guild applicant. The first step to move your application forward is to earn a 1-star ranking for your tavern. Добра, яна раптоўна проста супакоілася, ніякай рэакцыі на маё дзеянне не было. Подпіса майго там няма. Дзякуй вялікі, ВРВ Геймінг. Дзякуй вялікі за падтрымачку. It's filled with golden frothy liquid. Так, па ідэі, калі зараз, там калі што, я зараз пераправеру, ці ўсё ў парадку з Total War'ам, на ім зараз 10 000, і дайце-ка я пераправеру, што ў мяне ўсё нармальна запісалася, таму што там былі абнаўленні ў кофе, і я хоць і ўпраўляў, але я не ўпэўнены, што яно прям стоўна працуе. Зараз я пераправеру, што на гульню нармальна адаслалася. Так... Зараз момент. Просто упэўніцца.
Так, бачу, правильно, отправилося 5000. Ёсць, усё на месцы. Я пераправерыў, усё на месцы. Усё ў парадку. Дзякуй вялікі. Так. Ну так, усё на месцы, 5000 приляцела з кофе. Дзякуй вялікі. Так. Яна ўжо стамілася з намі, карацей. Яна прымае наш подпіс за сапраўднай. Так, добра. Я зарэгістравала вас як кандыдата да гільдыі. Першы крок для прасоўвання заяўкі. Здабыць для карчмы 1 зорку рэйтынгу. Так, яна кладзе на стойку акуратна складзеную вялікую мапу. На гэтай мапе паказаны правераныя пастаўшчыкі ежы ды напояў. І вось гэта яшчэ возьміце. Яна ставіць каля мапы прыгожую крышталевую пляшку, напоўненую залатой... Вось яна праблема, калі я читаю на украінскай. У мяне пачынае блытацца словы. Так. Добра. І што гэта за шкляначка? За мапу дзякую, але я не п'ю вось гэты варыянт. Это носіцца зноў. Это дух стихии карчмы? Гэта дарацца нейкі. A small figure forms in the swirling liquid and waves cheerfully at you. They know everything there is to know about the business. This one's name is Hops, I believe. Паміж смачнымі піццароламі і тоталварам я выбраў тоталвар. Дзякуй вялікі за гэты выбор. А зараз мне піццаролаў захацелася. Так. То бок з пляшкі лепей не піць. Так, я правильно зразумеў? The figure in the bottle swirls around and makes a few gestures in your direction that are нешта там у ёй ёсць, просто што тут не бачна. Там нешта паказвае нейкі не вельмі непрыстойных жэстаў нам дасылае. Яна кажа, я б не раіла, і, як вядома, не ждайце перажыць найгоршую дыярэю ў сваім жыцці. Бягунку сваю. Ну, добра. Добра. Дала трейнхому трояцца 500, дзякуй вялікі. Best of luck to you in the application process. Attain a 1-star rating and we'll be in touch. Так, поспехаў з заяўкаю. Мы звяжемся з вами, калі вы атрымаеце першую зорку. Яна пачынае упэўнена крочыць адсюль. Вы разумееце, што за напой яна так і не заплаціла. На стойцы стаіць пляшка, дзе весела кружыцца гопс. Ён гопс, ну, тыпу хопс, тыпу як бухло, зразумеў. Хопс гэта, як яно? Хмель. Ось. Показываю нам вялікі палец угару. Ладно. Мы тут нормально так прайшлі гісторыю. Я спадзяюся, нічога дрэннага не здарыцца з маімі ўсімі рэроламі гэтымі. Там паралакс на кнізе на малюнчыку. Так, і ёсць. Тут такіх ось дэталяў да халеры. Гэта вось яна і ёсць. Хопс. Мапа сусвета і месца гандлю. Ну-ка. Ага. Оп. Мікстуры клівера. Месца, дзе можна набыць бочкі і лепей не задаваць шмат пытанняў. Добра, зразумеў. Вяртаемся нас. Гэтая жанчына жадае туалет, а ў мяне няма такой штукі. Калідоры, знешнія... Вось, у меня есть туалеты ёсць, просто грошай няма на туалеты. Ну вы бачыце. 3 разблокаваныя рэчы, лаўка для чакання, дартс, дарэчы, і ліхтарык. Дзякуй вялікі. Піццарола, ну гэта па сутнасці як піца, толькі кебаб. Ну, прыкладна так, калі коротка. Блин, яна не вытрымае. Што мне рабіць? У мяне грошай няма. Жанчыны, заплаціце яшчэ 40 залатых, і я пабудую вам туалет.
Напої подобаються, обслуговування подобається. Плюс-мінус, так? А як мені зорочки я отримлюю, так? Ага, більше людей потрібно, як прийшло. А, я зрозумів, я ще якость предметів. Типу того, що ми набуваємо. Меню корчми. Додавайте напої, їжу і товари списку про панов до корчми. А что это такое? Угу. А, гэта кошты на гэтае самае. Блин. А ніхто не набывае больш дарагое наши напоі. Дарагі напоі не набываю. Што, чмурэлі? Набывайце. А то мы набылі, вось бочачка ёсць. А што мне, куды яе? Может быть, конечно, вось зараз гэтую бочку скарыстаем ржавую, другую, і перайдзем на іншыя бочки. На Space Rangers 2 отправляется 900, дякую вялікі. Мне падабаецца, літаральна гэты хоббіт падышоў да іншага боку гэтай стойкі і перакруціў спецыяльна, каб праехалася гэта самае кубачак. О. Мог бы поставить. Блин, а там на золото наезжае, на. Непригоже, треба, може нешта придумать. Люди, платите гроши, мне туалет потрібно поставить, там люди незадоволенные. Не зусім? Не в сенсі, що яно, типу, піца-рол, ён не так працує. Мені подавалося, яны заўсёды, типу, як просто начинка піцы, і ўсё. Корчма зачинится. Так, новый бизнес. Эффект нового бизнеса заканчивается праз 21 годину. Ну, добро. Давайте паскорым крыху. Ну, пакуль аднаго хоббіца нам хапае, для каб абслугоўваць усё, літаральна прям усё. Нам бы яшчэ ложак дадаць для яго, каб ён спаў нормально. Так, галоўную залю дададзім. Лаўка для чакання. Не, давайте вось. Знешні туалет. Оу, яно так рекомендуется. Оно ж літаральна там багна. А, не, почекайте, не багна. Просто яны будуць павінны праходзіць праз гэты. Давайте вось так. Поставлю. А там разберомся. Я могу тут дзверы поставить яшчэ дадатковыя? Вось тут, напрыклад. Каб яны выходзілі не праз коридор. Так, галоўная заля. А дзе там увогуле? Вось. Дзверы. Не, тут не ставится. Блин. Сцяна, як подлога, але вертыкальная. Ачмурэнае тлумачэнне. Так, низкий запас. У нас скончиваются запасы ржавой бочки. Блин, а я бы же заменил увогуле, а то что яны ачмурэлі. Мы гэта далей будем гуляць і трэба пункты пачынаць збіраць. Я не вельмі зразумеў пытанне. Гуля як бы файная. У нас просто конкуренція за месца во што пагуляць. Вось і ўсё. Ну, типу, калі не гуляю штосьці адразу же пасля таго, як мы ў гэта пагулялі у чацвер, у пятніцу, гэта не значыць, што мне не хочацца ў гэта пагуляць. Это просто з-за таго, што мне ёсць шмат чаго во што пагуляць і так. Ну, типу, усяго шмат. Усяго хапае. Вось і ўсё. Рэжым кланирования, зразумеў. Гэта выдаленне, не-не-не. Я спадзяюся, яны могуць такім карыстацца туалетам. Так, давайте трошки паскараць. Там што, па сутнасці, нічога пакуль не адбываецца, нам не толькі можна штосьці прымаць рашэнні нейкія. Бочка амаль скончылася. Можна замяніць просто напой і сказаць, што тыпу ўсё, хлопцы, плаціце больш. Падабаецца карчма, плаціце больш, таму што у нас больш дарагія напоі пайдуць.
Опа. Йосип Яблунский. Добро, давайте-ка. Новая книга казок. A scruffy young man with a friendly face and ink-stained hands peers around the tap room. He scratches some notes on a scroll with a tattered quill. Так, его руки покрыты чернильными пятнами. И он, конечно, записывая своим пошарпанным пером на сувої, я не ведаю, что это такое, а потом подходит до бару и посмехается. Вітаю. Это не ваша корчма, я Йосип, кореспондент. Шукаю материал для першого артикулу нашей новой газеты. Ждаю поставить, як это, задать пару питань на конт вашей корчмы. Для запису, вядома. Так. Не знаю, что такое шпальта, я так разумею, это артикул. Я буду слово некоторые заменить, потому что я литерально их не веду. Знову книжный червь. Сувої скрутки. Угу, зрозумів. Так. Ми на перший радок ми добре трапимо, на першій сторонці. Цудовно. Нехай записує. Да. Really? A wave of relief washes over his face, but he squashes Так і веду, що здобуду не ексклюзив. Let's see here. He chews the tip of his quill and scans. Давай, задавай своє питання. Right. As everybody knows, this tavern has been vacant ever Як since відомо, the previous попередній owner уладальник этой карчмы закинув некалькі праз нещасны выпадак з забучымі пяскамі некалькі гадоў таму. З таго часу яна стаяла без справы. Як она вам дасталася? Пум-пум-пум, як она вам дасталася? Ніколі не задавайце, як зрабіў свой першы мульён. Карчма... Я націснуў новая гульня, і я атрымаў карчму. Вось так я атрымаў яе. Так. Хто першы стаў, таго і лапці. Так. Это ж моя карчма. Другі варыянт. Таямнічы незнаёмец прайграў мне ў карты. Трэці варыянт не пад запіс, у мяне падробленыя паперы. Не, давайте першы. Першы ўстаў мае і лапці. I don't know. Local statutes are a little fuzzy on that kind of thing. Ooh, maybe I should write a story about the flimsy local real estate laws. Jefferson scribbles rapidly. The important thing is you've got the doors open. What's your business strategy going forward? Так. Мясцовыя законы да нерухомасці і так не вельмі зразумелыя. Усё ў парадку, чат, карацей, усё ў парадку, так можна. Ты прыйшоў, просто пабачыў карчму пустую, засяліўся, моя карчма. Так. Ён такі, ну добра, можа напісаць артыкулы пра гэта. Ён хутка запісвае. Галоўнае, што зараз вы адкрыліся. Які у вас планы на далей? Працаваць абы як, а потым адкрыць лепей карчму дзе-небудзь яшчэ. Давайте, мы ж для гэтых самых, для артыкула пішам. Найлепшую карчму гэтага краю створым. А што яны думалі? Я ж на балоце для гэтага адчыняю карчмы. Darn right. You and me, we're two of a kind, my friend. They might say you're out of your depth, Jefferson, and a swamp can never support a daily periodical, Jefferson, but we know better. Гэты рэпарцёры яшчэ такі, ну, такі сабе. Вось, карацей, яго ўсе пераконваюць, што нікому не патрэбная твая будзе газета на балотах, што, ў прынцыпе, мае трохі сэнс. Добра, няхай падтрымаем чэла. Apparently, having exhausted his line of questioning, he rolls the parchment closed. Well, that's all I have. Это ўсе пытанні, добра. Самая лепшая карчма і яшчэ і гэта самае. І то, што я проста знайшоў. Ідзе артыкул пісаць свой. Dramatically raising his quill and waving it above his head. To the presses! Цудоўна. Няблага. Чат, ведаеце што? Я зараз пастаўлю перапынак, хуценька паснедаю, але гульню спыняць не буду, таму што зараз яна ўсё роўна адправляецца на ноч, і я не тое, каб я не бачу, што тут ёсць нейкія праблемы, калі нешта адбудзецца гэткае, я на паузу пастаўлю гульню.
Вось, таму просто адпраўляемся на перапынак. Будзе яшчэ рэкламная паўза, а гэта літаральна, каб ад нас Twitch адчапіўся, а то ён кідае прыроўну на рэкламу ўсім, хто заходзіць. Зараз буду.
Працягваем. Вітаю. Так. Штосьці хроніка нейкая адкрылася. А, вось яна. Хроніка балот. Віншую, першы выпуск бясплатна. Грандыёзнае адкрыццё. Новая карчма у рэчкадолу. Хоць большая частка рэчкадолу знаходзіцца ў багне. Адно з прадпрыемстваў хутка ідзе ў гару. Один пакінуты будынак на балацяным скрыжаванні атрымала другое жыццё. Адбылося адкрыццё наймоднейшай і адзінай карчмы ў гэтым месцы. Прадстаўнік хронік быў на месцы падзей і ўзяў эксклюзіўнае інтэрв'ю ва ўладальніка карчмы. Не кожны здольны проста прыйсці ды ўзяць пажаданае, у гэтым выпадку карчму. Такая рашучасць уражвае. Хоць карчма адкрылася не так даўно, нас чакае шмат цікавага. Так. Абяцаю пераўтварыць, гэта нашыя выбары, тое, што мы абралі. Так. Добра. Што там унізе ў нас? Скінутага цёмнага лорда бачылі на рынку. Ён купляў памідоры. Добра. Балотны газ альбо балотны дух. Эксклюзіў. Сведкі ачевидца. Так. Будзе блытаніна ў мяне ў словах. Well, now your story is out there. People across the land may be reading all about you as we speak. Exciting. Intrusive. Добра. Прыехаў яшчэ гандляр. А можна набыць, калі ласка, бочачак у нас? Гандляр. О, яго прям дарагая ёсць. Блин, я сабе дазволіць не вельмі магу. Можа давайте грошы ўкладзем хутчэй сабе. Я нават не магу дрэнную. Домашні адвар. Смачна як дома. Ну, у нас ёсць зараз трохі напояў. Можа давайте заб'ем пакуль, не будзем нічога рабіць. Прыбіральна ёсць. Я просто не ўпэўнены, што ім можна карыстацца нармальна. Вось яна вось тут знаходзіцца. Ведаеце што, давайте у кухню укладземся. Так, чакайце-ка. Мапа. Вось, можна заказваць. Ага, вось яна. Вось яны можна і заказваць тут. Іржавай бочкі ў мяне амаль няма. Можа быць. Просто напой вось гэты. Можа панабываць, конечно, напоя сабе. Дастаўка 2,5 гадзіны. І хуткая дастаўка. Ага, зразумеў. Давайте пару бочак вось гэтага набудзем. Вось так. І паспрабуем пабудаваць пакой сабе. Я жадаю кухню зрабіць. І наняць яшчэ аднаго чэла. Нам патрэбна камора, дзе мы будзем, ну, сховішча наше, па сутнасці. Невялічкая. Я думаю, вось гэтага хопіць, так? Потым. Па-па-пам. А дзе дзверы? Так, гэта пакой гатовы. І вось дзверы. Цудоўна. Гэта у нас будзе дзе схаваць рэчы. Далей. Пакой для працаўнікоў. Блин, на ложак. На ложак 50 ажно патрэбна. Ты не вельмі стаміўся? Сойер. Па-па-пам. Як ацаніць, наколькі ён стаміўся? Бо ён проста стаіць заўсёды. Это выгнать. Дать ему бонус. Прибирая. Так, нехай прибираю. Энергия покрыху губляется. 3 модификаторы. Зразумеў.
З-за таго, што ён спіць на падлозе, ён не высыпаецца нармальна. То бок па крыху ён будзе губляць энергію. Трэба будзе за гэтым сачыць. Але пакуль нам патрэбна... А дзе... А дзе? Камора гэтая. Вось яна ёсць? Паддоны. Во. Раз, два. І ўсё. Я больш сабе нічога дазволіць не магу, правильно? Вось я малайчынка, а? Вось такую каморку сабе пабудаваў. Вон, два паддоны. Хоць штосьці. Далей. Што цікава, галоўная заля, так. А дзе кухню? Мне пакуль няма пакоя кухні, вось чаму. А яго і не будзе тады. Маленькі стол, так. Падаецца, не, пакуль няма. Як той альтер, ну вось, літаральна, як баявы конь, баявы карчмар. Стоя спіць. Так, новы напой. Давайте вось гэта. А ты хто такі? А, вось дастава. Бачце? Даставляюць. Бочачкі прыляцелі. Вітаю, ПРС. Вітанчыкі. Так. Ну што, карчмары. А чаму ніхто не сядзіць ніколі? Типу, у нас усе каля стойкі тусяць. Хацелася б, конечно, яшчэ аднаго працаўніка наняць, але мне падаецца, мы дазволіць сабе пакуль не можам. У плюс ідзем, і тое цудоўна. Мне падаецца, стрым зноў адваліўся. Чат, вы са мною? Што за хрень? У мяне сувязь быццам абарвалася. Не, зараз, вось зараз гэта ў мяне паказвае, што сувязь з твічом, а ніякая. Чат, няма тлумачэння. Абсолютно няма тлумачэння, што за халера. Прям адвалілася. Сувязь з інтэрнет, сувязь з тым самым нулевая амаль. Чат, я ведаю, я вас бачу. Я не разумею, чаму. У мяне інтэрнет ёсць, усё ў парадку. Просто твіч нешта. Гэта чат, гэта прям не я, гэта твіч. Я зараз могу дакладна сказаць, інтэрнет нікуды не падзяваўся, ўсё ў парадку, просто адваливаецца твіч. Ну, реально, прям праблема твіча. Больш нічога такога. Упала шмат фреймаў, але гэта выключна з-за таго, што сувязь твічом адваліўся. Ну, і ўсё. А інтэрнет у мяне ёсць, у мяне ўсё працуе, ўсё нармальна. Па сайтах лажу. Просто чамусьці твіч такі, да свідос. Трэба бэкап інтэрнет-правайдера, ну гэта занадта брутальна, калі бы каб я на стрімінгу зарабляў столькі, каб я мог сабе інтэрнет-правайдера дазволіць яшчэ. Мне бы гульні аплочваць, які я гуляю. Так, цудоўна, дарэчы, даволі хутка пайшла справа з гэтым новым... Блін, а ён так хутка выкарыстоўваецца? Гэтая бочка просто уляцела прям ушчэнт. Там 4-5 чалавек прыйшло, яму мінус бочка. Дарэчы, жанчынкі-то па келихі віна прыйшлі. Тут я не думаў, што гэта вінчык. Што такое? Хутка квет. Свежа 78. Знішча так. Што гэта значыць? Добра. Ну, у прынцыпе. Вось, дарэчы. Можа быць, варта было бы сховішча перанесці сюды, а пакой персаналу куды-небудзь вось сюды. Давайте перанесем, можа быць. Яшчэ гэта зараз... блин, у меня где-то со сваімі эксперыментамі. Тып гэтага пакою, гэта будзе... каморка. І мы сюды адправім паддоны. Оп.
Раз, два. Пакуль так будзе. Ось і наші падоны. А гэты пакой мы зменім на... Перша мы яго можна пашырыць, калі ласка. Камора для супрацоўнікаў, і я бы яе змяніў яшчэ. Так. Пакой для супрацоўнікаў, і мы давайте, можа, яе... Блин, нешта латанейка атрымалася. Вось так зробім яе. Пацвердзіць. І... Вось так. Ну, і нормально. І вось тут у нас будуць ложкі і іншыя, а тут будзе склад. Нам шест патрэбны. Чат, у нас кухні няма, які шест? Ведаць, яны змянілі распрацоўшчыкаў на AI-агентаў. Ну, вось, бачна, так. Ну, карацей, я не ведаю, што за халера зараз з тычом сёння. Усё нормально было. Зменім на сцэну. Ну, неблагі план, толькі вось зноў жа, на ўсё грошы патрэбныя. Пакуль пераматваем. А гэта можна паддон гэты просто перасунуць? Так, я магу паддоном перасоўваць адразу. Вось, і ўсё, і праблема вырашана. Зараз мы заробім грошыкаў, і мы... А, вось, хацеў бы чалавек пагрэцца. Блин, ну вы бач. У першую чаргу працаўнік зараз. Заробім яшчэ 10 манетак, і мы, у прынцыпе, можам... Так, так, дождж пачаўся. Давай, давай, давай. Чакаем наступнага дня, таму што, па сутнасці, нічога мы не зробім тут. Заробім сабе яшчэ літаральна... А, вось грошы сышлі яшчэ на аплату працы. Тойер становіцца ўсё больш і больш нездаволеным. І нармальна не высыпаецца. Мне трэба ложак. Новая падзея. What have we here? A tavern of this caliber must have the tastiest brews in Што гэта тут у нас? Магчыма, у карчмы такога ўзроўня падаюць найлепшыя напоі ў рэчкадолу. Так, крамезны чалавека. Блин, я вось не ведаю прям. Ну, я разумею прыкладна сэнс, але не ведаю дакладна, што слова значыць. У заплямленым фартуху цяжкім ходам кіруецца да бару. Блин, не, гэта пераклад мне прям складана. Яго клічуць Джо Селюк. Ну, там Таунгай, ён сказаў. Ці гэта сапраўднае імя? Апошні раз так і было. Yes, indeed. The name is Joe Townman, as sure as swamp rats are damp. Бачна, што, дарэчы, аўтаматычны пераклад, таму што яго ў адным выпадку так перакладаюць, у другім па-іншаму. Яго зараз зямляк клічуць, а ён там быў нешта іншае дагэтуль. А, не, пачакайце-ка, Таунсмен, Таунс... А, не, ўсё нармальна, ўсё нармальна. Гэта не, гэта правільна. Ён там нешта іншае сказаў, не Таунсмен. Ён блытае з іменем. Зараз мы яго тэрарызаваць будзем наконт таго, што ён памылку зрабіў, і ён спачатку адным іменем назваўся, потым другім. Амаль аднолькавым, але крыху адрозніваючымся. Ждай, каб мы яму налілі. Ага, ён давіцца і потым адразу выплёўвае напой на барную стойку. Было не смачна? Што такое, Люцик? Што здарылася? Што за трагедію кота? На Last Train Home адправляецца 500, дзякую вялікі. Ён спачатку скажа Таунгай, а потым Таунмен. Ну так, я не даслухаў, таму што я, па сутнасці, я кажу, я чытаю я кажу на беларускай, чытаю па-украінску і слухаю ангельскую паралельна, каб дакладна ўсё зразумець. Трошкі складана. Somewhere that won the Golden Toad Award 7 years running.
Ён шукае месца з самым лепшым напоем. Яму вельмі прям... Ён, карацей, я зразумеў, ён карчмарскі крытык. Oh, no, I don't know much about that sort of thing. I'm just a regular farmer, maybe. Actually, Joe absently takes a sip of his drink and smacks his lips thoughtfully. You notice he doesn't spit it out. Шуфлятка не адчыняецца? Не, шуфлятку ён, дарэчы, пасля таго, як падвесілі, мне падаецца, ён зразумеў, што бессэнсоўна спрабавацца прабіцца кату ў шуфляду з мукою і забіў проста. Ён, карацей, блытаецца, ён дакладна нейкі крытык, альбо чэл, які спрабуе прыкінуцца кімсьці яшчэ, таму што ён такі... Я ў напоях разумею? Я ж звычайны фермер, магчыма? Так, фермер. Яшчэ так, бла-бла-бла-бла, што ён зноў новае імя. Так. Бачкамох варыць найлепшы напой у речкадолу, а маё імя, або маё імя не Том Жабрак. Так, яно і так не ваша, вы ўжо тройчы яго змянілі. His brow furrows as he thinks back over the conversation. No, I don't. Не, вы памыляецеся. Хто ж я, як не Том Мастак? Tim Jobman. Паспрабавайце узгадаць усе імёны. Давайте, просто пофиг. Нават калі правалім, хрен з ім. Оп. Ну і ладно. А, там же, у прынцыпе, можна... Я вось не разумею, мне падаецца, можна прям прыцэльвацца, самому спрабаваць, каб яна трапіла. Правал і правал, халяр з ім. You try to recite the names back, but can't quite remember them all, and it just sounds like you're rambling. He waves you off. You're obviously confused. Вы спрабуйце прыгадаць імёны па чарзе, але не можете прыгадаць усе. Атрымліваецца больш як на мытанне. Ён маша рукою. Вы нешта блытаеце. Тыповая праблема вашага пакалення. Слухайце мяне, як жадаеце добрай парады. Так, ён назначыў браварню Бачкамоха, і там цудоўны напоі. Зазірніце туды, кажуць, што... Так. Кажуць, што мы з Джо Бачкамохам вельмі падобныя, таму гэта самае, не здзіўляйцеся, калі там пабачыце мяне. А я маю на ўвазе яго. Зразумеў, я зразумеў. Зусім не падазроны чел. Я думаю, ён, тыпу, крытык карчмарны, а ён проста мне прадаць свае тавары хацеў. На, трымай. Заплаці грошыкі і ідзі. Мне реально патрэбна ложак для нашага... О, падарунак. Дай мне падарунак. Так, добра, вывеска. Так, вялікі. Оп. А вось зараз гэты напой карыстаецца папулярнасцю. А другі амаль ніяк карыстаецца. Так. Грошыкі ёсць, можна ложак паставіць. Так, я адразу паставлю яшчэ адзін, можа быць, не? А, на яшчэ адзін мне не хопіць ніякіх грошай. Пасля гэтага трэба атапленне нейкае паставіць. Колькі оно каштуе? У галоўную залю паставіць 45 каштуе, добра. Пачакаем. Там цёпла. Гэта чырвона, я так разумею, там, дзе цёпла. Наколькі я разумею. І вось тут холодна. Давайте ў холоднае месца паставім у першую чаргу. Оп. Ну што, дэкарацыі? Не, дэкарацыі лепей паставіць, калі мы плюс-мінус зразумеем наш дызайн увогуле ўсяго. Я думаю, на гэта варта звяртаць увагу. Так. Напоі абслугоўвання у нас даволі нізкае, каб вы разумелі. Так, тут напоі скончыліся. Просто напой, 20 у сховішчы, давайте яго забіраем. Нам прыйдзецца хутчэй ўсё заказваць яшчэ. Так,
Пам-пам-пам-пам-пам. Ты прям стаміўся ўжо, так? Ну, энергія нулевая амаль. Яму бы больш энергии. Давай. Иди спать, хопить. Мы закрылись. Назначить працаўніка? Ты. Працавала? Так. Усё, у яго ёсць ложак. Иди спать. Нарэшце. Так, ну з гэтым у яго павінна энергія аднаўляцца значна хутчэй, чым ён яе губляе. Так. Ён яшчэ трохі нешчаслівы, я не ведаю, ці магу я яму неяк стол для персаналу. Простой стол, на якім менш выхаваны персанал можа паставіць локці. Зразумеў. Гандляр будзе ўвечары. Я там таймлайн шчыра не вельмі разумею. Тыпу, колькі ён што паказвае. Гэта адметкі, тыпу 6 гадзін, 12 гадзін, 1 дзень. Дык гандляр жа будзе праз 3 дні. Ажно. Не, там, ну, тыпу, дзень і яшчэ. 1 дзень, 2 дні будзе. Мне скончыцца напоі. Мне трэба заказваць. Альбо не. Я не разумею, як гэта працуе. Ладно. Для знішчавання гнёзд? Які гнёзд? Не халеры сабе. Так, нам патрэбна напоі. І давайте просто набываем. Там зараз самыя крутыя напоі. Блин, на гэта мне не хопіць, так? 48. Ну, давайте, амаль усе грошы на напоі пойдуць. Усё яшчэ незадаволены. А ты незадаволен, там яшчэ шчасце нізкае. Тут занадта цёмна. Яму не падабаецца, што ён у цемры працуе. Давайте карацей. Ну, добра, зараз крыху заробім і будзем ставім. Пастаўка для свечак. Вялікая жароўня. Яна хутчэй за ўсё гэта цяпло дае яшчэ. І ліхтар ёсць. Ліхтар я падвесіў. Бо да сцяны ён лепіцца. Сякеру ему падарыць. Да блин, мне ён разлуецца яшчэ і мало ли што гэта сякеры панаробіць, правильно? Во, давайте вось сюды. Не хапае грошай. Ну ладно. Ну што? Тут цёмна. Я на работе без сил. Добра. Но зараз мы выправілі дзве праблемы, то бок не вельмі ў цёмнай прям прасторы ён працуе. Оп, і падарунак нам пакінулі нават. Опа, цудоўна, будзе што павесіць. Грошы толькі не хапаем. Давайте яшчэ одно сховішча. Так, у каморку поставим поддон. А то не усе бочки вылазять. Туды эльфаў напарнікі. Вось, дарэчы, я думаю, што варта ўжо новага працаўніка будзе хутка дадаваць. Можна не спяшацца, яно не настолькі крытычна неяк. Але больш часу адпачнуць для яго будзе. Усё яшчэ цёмна яму. Давайте паўсюль ліхтарыкі паразвешаем, дзе зможам. Ну што, мы ў плюс ідзем па шчасцю? Мне падаецца, не. Мы прям у мінус ляцім усё роўна. Дарэчы, ніхто не хацеў у туалет хадзіць, пакуль усё яшчэ. Так, мы ў мінусе. Шчасце трэба палепшыць. Пакрыху расце. Я толькі не ўпэўнены, як агулам мы. Я спадзяюся, што ўсё ж такі мы па задаволенасці яго уверх пойдзем.
Так. За перапынак мы атрымалі. Мы ў плюсе. Мы, па шчасцю, у плюсе. Але ўсё яшчэ цёмненька. Можа быць, зараз, пакуль ён працуе гэты дзень, ён пойдзе ў плюс усё ж такі па настрою, таму што было занадта цёмна. Што за банкротства? Я там не ўсё паспеў пачуць, таму што яна расказвала. Так. Ну добра, у нас з'яўляецца таймер банкротства. Дзесьці. 14. Ага, праз 14 гадзін мы банкрот. Не, нормально. Мы паспеем абслугоўваць кагосьці, правильно? Яно не зламаецца ад гэтага. Оп. Усё, грошыкі ёсць. Не такі мы і банкрот. Яна не ведае як... Таму што гэта пакой для персаналу. Ну, ачмурэнна. Зараз нам гэтую сховішча патрэбна ў камору перасунуць куды-небудзь. Таму што людзі не могуць у туалет схадзіць. Так. Тады галоўную залю, мае сэнс галоўную залю поўнасцю адчыніць, вось як і гэтую, але калідор жа. Лаўка для чакання. Блин, калідор нейкае бессэнсоўнае выкарыстанне прасторы. Так. Блин, з кожным разам мне становіцца ўсё менш і менш камора гэтая. Вось, няхай яна будзе тут. Я просто яе хацеў паблізу. У мяне ёсць іншы план. Я зраблю, карацей, іншае. Так, гэта мы знішчыць. Так. Гэта пуста. Пацвердзіць. Каты, што вас носіць? Што пачалося, каты? Гэта мы прадаем. Гэта ўсё, так. Мы, па сутнасці, мой план такі. Я просто перасуну гэтыя дзверы і зраблю калідор вось тут. Прям на выхад, за барнай стойкай. Вось і ўсё. Вось і весь мой план. Нічога надзвычайнага. Далей. Я змяняю гэты пакой. Прям катоў носіць. Жесть. Так, калідор вось тут. Ну, бачыце, які цудоўны калідор? І мы потым валім... Нам не хапае грошай. Вось гэта прадаем яшчэ. Далей. На адныя дзверы нам хапае, на другія не. Давайте кагосьці паабслугоўваем. З'явіліся грошы. І на яшчэ адныя дзверы нам хапае. Але на выхад не атрымліваецца. Чаму? Што я зрабіў не так? Не разумею. Як знішчыць штосьці? Вось гэтыя дзверы, напрыклад. Не? Гэта дзверы вынесці можна. Гэта фіксаваныя дзверы. Я зразумеў. Мне патрэбна калідор вакол гэтага будаваць. Дзвер дадаю ў пустой зале. Дык гэты дзверы просто так на сценку не ўбудоўваюцца, яны не жадаюць так рабіць. Так, калідор. Калідор яшчэ. І вось так робім. Оп, бачыце? Усё, праблема вырашана. У нас ёсць калідор. Гэтую штуку можна запіхнуць тады. Яна ўлезе нават туды. Чмурэнна. Усё, і праблемы сховішча вырашылі. Усё, цудоўненька. Ну. Ідэальны варыянт просто не прыдумаць. Мне падаецца, яна прыходзіць да нас у туалет. Больш яна там заказвае самы танны напой і ў туалет ідзе. Асвятленне ёсць, дэкаратыўныя элементы. Каструлі. Давайте их ззаду подвесим. Оп. Просто таму што. Вітаначкі, вітаю, яска, гаспадар. Мы. Не, нормально, ўсё добра. І туалет працуе, і людзі пачалі туды хадзіць. Калі я там одну зорку зараблю, калі мне 100 зорак будзе. Абслугоўванне у нас такое сабе, я скажу. Як гэта паглядзець? Па-па-па-па-пам. Не хапае ламкі для чакання і дарца. Вось чаму у нас. Усё, зразумеў. У галоўную залю вешаем дарц, які каштуе, дарэчы, да халеры просто, нейкую прям тонну. Во, вось сюды можна падвесці яго. І лаўку для чакання, правильно?
Я толькі не разумею, навошта лаўка для чакання, калі ніхто нічога не чакае. Кота носіць. О, чэло абагрэўся. Вы чуеце кота? Это жесть. Усё. Трагедыя такая у кота, ну прям немагчыма. Насамрэч, каб вы разумелі, ён кліча сваю сястру, ну, то бок пагуляцца. Ён максімальна драма Queen зараз і кліча, каб Фрэя з ім пагулялася, а Фрэя ў засадцы сядзіць і чакае, пакуль ён выйдзе. Тое, што спажыўцы заходзяць за прылавак, адчуваецца неяк не зусім правільна. Не, гэта нормально, ну, тыпу, я не ведаю, я быў у шмат якіх барах, дзе, па сутнасці, туалет адзіны быў за барнай стойкай. Ну, тыпу, гэта не супер крутыя бары, там нейкія, але хапае. Ну, калі асабіста бар такі, тыпу, ведаеце, перабудаваны, па сутнасці, подпал, там просто, ну, і ўсё, і ок. Это не тое, каб зрабілі адну зорку, не? Альбо што? Ёсць адна зорка. A 1-star rating. Already you're rising in the world. I'm sure the guild doesn't give those out to just anybody. Бонусу гільдія просто іх так іх не раздае. Ну, шчыра, гэта, у прынцыпе, вельмі неблагая карчма. Так? Ну, вы глядзіце. Тут, гэта самае, тых, хто тут працуюць, могуць нават спаць, жыць. Гэта просто мара, а не праца. Адна праблема, месцазнаходжання, у нас тут суседзі, ну, гэта, па сутнасці, камары, гэта нашыя суседзі, вось нашая праблема. А так нармальна. Штекер ад навушнікаў крышачку адышоў, і так дзіўна атрымалася, што гукі гульні ўсе на месцы, а рэлефу зусім не чутно. Думаю, што за халера? Мо з мікрафонам нешта? Не-не-не, ну падаецца мікрафон на месцы. Так. Дарэчы, нагадваю, што ў нас сёння скончваецца галасаванне на заўтра. Калі што, вы можете ўсё яшчэ працягваць галасаваць за гульні, якія жадаеце, вы можете гэта рабіць у любы момант. Балы з гулень нікуды не знікаюць, яны заўсёды на іх застаюцца. І калі вы жадаеце прасунуць яе пазней, не праблема. Вось, карыстайцеся. А сёння мы вырашаем, во што мы будзем гуляць заўтра. Так, я таксама прыгадваю такія бары, прыпамінаю агульнае прыбіранне на наведвальнікаў і персанал. Такіх хапае. Просто ведаеце, тыпу, гэта не бар, які будзе, скажем так, такіх бараў у Беларусі хутчэй вы не сустрэнеце, таму што культуры барнай няма, але ў Еўропе хапае. Ну, тыпу, такіх бараў, які... Гэта бар, які завёў, тыпу, чэл. Гэта можа быць, напрыклад, у Парыжу такі бар. Тыпу, у вас літаральна адзін туалет на ўсіх, і у вас літаральна там той, што раней там склад зроблены з пакоя жылога, і там склад, напрыклад, напояў у такім бары. І там літаральна гэтым барам заведае 2 чалавекі. Той, хто ім кіруе, і яго сябар. Яны ўдваіх просто напоі разліваюць людзям за драўлянымі сталамі. Вось усё. Ну, тыпу, максімальна простымі. Гэта, ў прынцыпе, ну, вось тое, што тут. Можа, толькі пачасцей у такіх барах звычайна. Ну, тыпу, хоць плюс-мінус прыглядваецца за чыстотой, то тут бруд літаральна валяецца. Вось, але што мы хацелі, мы ж на балоце. Вось такая прыкладная сітуацыя. Добренька, гісторыя валітэна. А лакальная піўнічка, так, просто у нас культуры такой няма, і у нас звычайна, калі і былі, я адзінае памятаю ў 90-х, гэта, ведаеце, тыпу, акенца для выдачы піва, каб людзі пастаялі просто звонку на вуліцы. Вось такое я памятаю. Ну, рэальна піўніца, і ўсё. Больш не халеры. Але там і туалета ніякага няма, то бок, ну, умовы зусім не тыя, зусім пра розныя ўзроўні мы кажам. Я не зразумела, навошта нам дартс, у нас ёсць сякера і сцены. А яны ўсё яшчэ не знайшлі, мае наведвальнікі маёй карчмы ўсё яшчэ не зразумелі, што у меня стол ёсць. Але я так разумею, што стол гэта калі яны есці будуць. Калі яны выпіваць прыйшлі, то ну якая ім розніца. Але я бы і ўсё роўна, калі бы я бы пасядзеў з келіхам, чаму бы не. Дыванік з другога боку патрэбна дадаць, там, дзе выхад да туалета. Дакладна.
Так, згорнутые пергаменты, укрытые таємничими, тесними надписями. Лежать по всій поверхні частки барної стойки. Так, эльф перебирая паперы, бурмочучи собі щось під нос. Так. Іншыя глядяць на яго з зацікаўленасцю, але калі будзе зашмат кліентаў, вам спатрэбіцца барная стойка, каб падаваць напой. Магчыма, эльфу спатрэбіцца свежы погляд на тое, што б там не было. На чым працуеш? Спачатку падаецца, ён не чуе вас, але праз момант падымае вочы і вы сустракаецеся поглядамі. Што? Нічога. Ты ж бізнесмен, так? Знаеш пра ўсе формы, падаткі, зборы і ўсё такое іншае? Усё пра грошы, так? О, мужик, не халеры не ведаю. Я карчмой заведую на балоце, пра які падаткі я магу ведаць? Давайте скажам, што даем рады. У чым праблему? А то ходзіць і носіць бруд. Дарэчы, лагічна, так. А ён сапраўды гэты дывальнік, ён дапамагае, ці гэта проста ўпрыгожванне? У яго ў вочах з'яўляецца палягчэнне і на пергаменты з'яўляюцца перад вамі. Карацей кажучы, я злодзей, я краду рэчы. Апошнім месяцы я абадраў нейкага арыстакрата і толькі дома зразумеў, што мне ў гаманцы не манеты, а дыяменты. Цэлая гара. Ты хоць уяўляеш, да якой падатковай групы я траплю ў гэтым году? Што мне рабіць-то? Ну, блин, падаткі-то накрадзеш патрэбна свае, на махінацыі свае. Ён бухгалтер, не, я думаю, ён нам не... Ну, в прынцыпе, ладно. Я не думаю, што ён нам патрэбны. Так. Ну, вось у нашай адсутнічай культуры прынята, што зона за прылаўкам выключна для персанала. Ну, тыпу... Не, гэта нармальна. Тое, што за прылаўкам толькі для персанала, гэта нармальна. Але правілы кожны выстаўляе сам. Ну, тыпу, маё меркаванне, што правілы павінны быць не ўсе аднолькавыя для ўсіх, а хто як вырашыў, такія правілы ёсць. Тыпу, мой дом, мае правілы. Люцик, што за трагедыя? Што за трагедыя ў кота? Што? Што такое? Вы бачыце, трэба коту увагі трохі даць, а то ён не спыніцца. Сестра яму не дапамагае? Сестра, ты дзе? Я бачыў, ты палявала на яго. Люцик, хоць сюды. Давай сюды. Ідеш? Класічная. Крычаў, потым на мяне глядзіць такі, у сэнсе, ты ад мяне штосьці жадаў? Які сумленны злодзей. Ну так, ну... Разумееш, каб ён у бухгалтэрыі разбіраўся, можа быць, і ўзялі бы. Карацей кажучы, я... Так, это было? Навошта ты плаціш падаткі? The elf looks affronted, their hand drifting up to their mouth as if to ward off a bad taste. Of course I pay my taxes. I'm a thief, not a criminal. I didn't try to negotiate into a... Эльф выглядае так, быццам бы яго абразілі. Адной рукой ён цягнецца да рота, быццам бы ў шоцы. Звычайна, вядома, што я выплачваю падаткі. Я ж злодзей, а не злачынец. Я спрабаваў дамовіцца на больш нізкую ставку з падатковай, як звычайна злодзеі за злодзеямі не выйшла. Так. Дрэнна, можа яны прымаюць брыльянты ў якасці платы? Можа, маеш рацыю. Гэта мой грамадзянскі абавязак. Прынешна, эльф зноў апускае вочы на паперы. Для таго, як я зраблю ўсё належным чынам, я змагу чэсна, справядліва украсці іх зноў. Дзякуй, сябра, за параду. Блін, ён банку для чаевых. Ну, ён нашы для чаевых скраў.
Мы в плоскім сусвеце. Ну, блін, ну падаткі трэба плаціць, так? А то што? Гэта сам, потым патрэбна гэты прафсаюз гэтых самых злодзеяў. Вось гэта ўсё. Так, давайте, поехали. Ліса, Дорофей, Хижняк. Добра, гэта яна з гільдыі. Вітаем, гільдыя адзначыла вашу карчму адной зоркай. Час прапанаваць наведвальнікам стравы. Добра, крама адзначана, можна делікатэсы набываць. Добра. Блин, шмат чаго? Новыя штукі. Вось, стол у галоўную заль. Ну, нармальны такі салідны стол. Блин, пачакайце-ка. Вось. Ручное крэсла. Ой, блин, я нешта хутка не тое націснуў. Так, што у нас яшчэ? Простой туалет. То бок не на вуліцы. Ага, умывальнік. То бок мы... зразумеў, то бок можна прям уже новы пакой, туалет прям як пакой з'явіцца. Расклад працы. І шафка для працаўнікоў. Не хапае рудага каточка. Даволі жывёлак не хапае нейкіх. Так. Гэта, я так разумею, ўсё прям адзін здаравенны туторыял, які яшчэ займе часу. Так, ежа. Давайте... О, у нас есть гарніры адразу гатовыя, альбо інгрэдыенты. А чаму я набыць гэта не магу? Таму што грошай няма. А чаму мне грошай няма? Як так здарылася? Я там со сваімі перастаноўкамі ўсе грошы сабе прадзябаў, альбо што? Добра, ты адпачываеш там? Можа яму расклад яшчэ змяніць, таму што мне падаецца, ён хоць і расце ў яго настрой, але незначна. Энергія, шчасце... не, паглядзіце, шчасце вяртаецца. Нармальна, ўсё, мы зараз балансуем. Што гэта ў нас? Нізкі ўзровень задаволення. Так, гэта мы ведаем. Што у нас яшчэ? Асаблівасці сцэнару. Хроніка балот. Блукаючыя ганькі, зло, праўда ці папярэджанне. Так, бла-бла-бла-бла-бла. Падчапілі балотнае шаленства. Прасушыцеся ў гугамушы, чтобы гэта не было. Прывіды стаміліся, што скептыкі лічаць іх балотным газам. Цудоўныя артыкулы. Фактор прыбытку не расце, вось і шчасце там же застаецца. Ну, не, пакраху прыбытак расце ў карчмы, у яго не расце прыбытак. Але там яму толькі прэмію можна выдаваць. Дарэчы, ён самы танны працоўнік, які толькі можна было наняць. Таму ніякай праблема. Так, набыць шчураў. Можа, шчураў прадаеш? Не? Не. Фейнікен. О, блин, а у меня же грошей няма. Не-не-не, мы пакуль не... Давайте мы нічога не набываем, потому что по грошах дрэнна. Так, шчасце расце. Я бачу, расце. Ці магу я нешта для яго зрабіць яшчэ, каб яму настрой падняць? Шафка для перапранання. Расклад працы. Ну, я нават не ведаю. Столик для персоналу. Давайте столик для персоналу. Ось тут будзе. Ось так. Балотны газ гучыць нібы нешта нагадвае. Ну, я не ведаю. Я не ведаю, пра што ты.
Так, а у нас... А что мы? Это отпочинок у нас либо что? Низкий запас. У нас кончаются запасы простого напою. Да и ладно. А это что? Реклама... Что? Равлики? Ладно, як скажете. Напоя у нас насамрэч хапае. Я бы не вельмі пераймаўся. Зарабілі грошай? Цудоўна. Ты ж у нас настроем вырасцеш хутка, так? А чым займаешься? Чаго ты маешься? Спаць ідзі. Можа быць, яму ўзяць яшчэ аднаго працаўніка і зрабіць перапынку яго больш. Хаця з іншага боку, шчасце ў яго расце. Таму, я думаю, не такая вялікая праблема. Ну так, не-не-не, нормально, нормально. Мы ў плюсе і па шчасцю, і па энергіі ўсё ў парадку. Это сапраўдны эканамічны сімулятор? Так, так, так. Просто што ён пакрыху толькі, ён накручвае нам этой самыя механікі. Нам патрэбна набыць шчураў, так? І пабудаваць кухню. Так, кухня. Чаму я не магу? Давайте шчураў гэтак набудзем просто. Вось тут. Калі ласка, дастаўце мне шчураў. 3 штукі. 3 кардонкі шчураў. Палеты, калі ласка. Палеты шчураў мне патрэбны. У каморку паставім паддон яшчэ адзін, можа. Вось так. А, там грошыкаў не хапае. Альбо... А, не, просто грошыкаў не хапае. Нормально. Я думаю, што з паддонамі нам будзе куды паставіць. Вітаю, дзед Максим. Блин, а чаму мне... Так, вітаю. Вітаю, Чпатейта. Вітаначки. Мне падалося, што я рейд пропусціў, але не, просто звычайна дзед Максим прилетае з рейдам, і я такі... Я пропусціў рейд. Вітаю. А чаго стомлены, што здарылася? Праца? Да бровара не наведваўся. Не-не-не. Яшчэ пакуль не наведваўся. У прынцыпе, не, я просто сабе па-першае дазволіць не магу па грошах, па-другое... А, вось, даставы шчураў. У нас пацукі прыляцелі. Чат. Новы ліст. Што, новая гільдыя? Новая... Што? Спадзяюся, што вы ўжо заказалі інгрэдыенты, і таму што ад гэтага залежыць ваш наступны этап. Вам патрэбна адбудаваць працоўную кухню і дадаць стравы да меню. На вокладцы ліцэнзія на яе абслугоўванне, абсталяванне. Мы разумеем, што гэта патрабуе вялікіх вытрат. Згодна з статьёю такой-то, мы адпраўляем вам пазыку. Добра. Нормально, пазыку. Так, давайте кухню вось сюды. Так, кухня ёсць. Было бы добра, канешне, ведаеце што, зрабіць нешта вось такое, і каб на склад можна было трапіць яшчэ... Давайте вось так. Паставіць яшчэ адныя дзверы. О, чакайце-ка. Во, вось гэта яшчэ можна паставіць. Гэта для бочак не падыходзіць, але вось для мелкай нейкай хрэні падыдзе. Нам дзверы патрэбны. Дзе тут ёсць? Вось. Дзверы вось сюды, каб з кухні можна было хутка хадзіць на гэта самае. У нашае сховішча. Божак, на склад, карацей. Вітаю усе на месцы, вітанкі. Праца. Зараз было 2 гадзіны перамоў з арабамі. Вельмі цяжкія. Я шчаслівы, што... Ну, я просто разумею, што розны тэмперамент. Гэта прям праблема. Я не ведаю. Я, дарэчы, з арабамі, з кім, з арабамі не працаваў. Пакуль скажу, за ўвесь час моей працы самае прасцей за ўсё мне было прасцей працаваць з брытанцамі.
і крыху са шведамі. Ну, типу, просто са шведамі я не так шмат працаваў. Вельмі проста типу, дамаўляцца да чагосьці, і ўсё робіцца. Ну, типу, няма такога, што ты дамовіўся і нейкая херня потым. Не. Ну, як дамовілись, так і робіцца. І ўсё. Самае максімальна проста лайтова. Усе дамовы. Так, нам патрэбна акно для выдачы заказаў. Блін. Слухайте, можна нам кухню зрабіць тады вось тут правільней было бы. Ну ладно, давайте пакуль вось так зробім. Я пакуль так зраблю, няхай кухня будзе тут. Так, не тое. Пакой кухня і не хапай грошай. Заказы мы выдаваць можам, а вось кухні у нас няма. Нам грыль патрэбны для таго, каб смажыць пацукоў. Так, ім тут весело, добра бавіць час. Чаму вы ўсе за стол не ідзеце? Каля стойкі яны прыйдзяць. Вось, дарэчы, можна было б паставіць яшчэ спакойна з маёй хуткасцю. Тут можна спакойна было б паставіць яшчэ адну галоўную залю барную стойку. Вось так. Што, дарэчы, цікава, я заўважыў. Вось так. Не хапаю грошай. Гэта тое, што там хоць і блакуюцца некаторыя месцы, але ты можаш насамрэч сабе дазволіць, каб месцы блакаваліся. Па сутнасці, калі вы выбераце барную стойку, там, напрыклад, паставіць. Цікавы момант такі. Зараз дзеем. Не магу. Ну вось, блін, а тут не бачна. Не бачна. Халера. Вось там месца бачна. Бачыце? Вось там гэта ўсё апцыянальнае. То бок вы па сутнасці вы можете зрабіць сабе стол з адным месцам, просто каля сцяны яго пастаўце, ды і ўсё. Я зараз паставіў вось гэты стол, так няма неабходнасці ставіць. Таму што да яго усе гэтыя дадатковыя месцы, бачыце, вакол яго. Гэта дзе могуць працаўнікі стаць. Я магу паставіць яго вось так, а працаўнік можа падысці з 3 бакоў ажно. Калі хаця бы адно будзе даступна, я думаю, ўжо дастаткова гэтага. Таму вось так вось столік паставім. Шмат што патрабуюць, хлусяць і верціцца, як у ўжакі. Ну вось. Я нешта такога чакаў. Так, нашы пацучкі пайшлі ў камору. Оп. Цудоўна. А чаму ты на гэту палічу паставіў? Тут жа бліжэй, ну ладно. Ёсць. В прынцыпе, няблага. У нас не хапае... Узровень ежы у нас такі сабе. Мы грошыкаў зарабілі, правильно? Мы можам зараз сабе палепшыць, на кухню паставіць гриль. Давайте вось так. Сюды гриль пойдзе. Можа быць, нават кухня вялікая занадта пакуль для таго, што я раблю. Так, дарэчы, паставіць. Оп. Каб заходили и это самое, вытирали ноги. Сюда. Ось так. А то что яны з бруднымі ногами ходить мне тут топчуть. Дарэчы, можа быць паставіць увогуле... Вось так. Няхай там будзе. Трохі дзіўна выглядае, але нормально. Яно якраз па дарозе будзе. А то ходзіць туды, там брудзяць. Мне патрэбны працаўнік яшчэ адзін. Па-па-па-па-пам. Давайте-ка. Ты у нас... Мне патрэбны кухар. Так. Мне есть Джованні. Гэта круты кухар. Але што ён? Энерджайзер. Джованні рухаецца і працуе значна хутчэй, калі поўнасцю адпачне, але запавольваецца цягам дня. Угу. І чамусьці ён вельмі танна нам абыдзецца. Хутка працуе, незграбаныя. Добра, але кухар з яго прям цудоўны. Себастьян. Ну, яны ўсе прям крутыя кухары. Тут шмат таких нормально. Давайте вось гэтага Джованні і возьмем. Типа, чаму бы не? Ага. Нам не хапае, каб наняць нават 40... Блін. Грошай трэба зарабіць, каб наняць яго. Нарэзачкі, дарэчы. Блін, я кожны раз бачу усе на месцы і кожны раз забываюся пра нарэзачкі. Так.
Калі не ведаеце, усе на месцы зараз распачаў новы фармат. Ён па сутнасці ходзіць, збірае з твіча з усіх стрымераў, што толькі можа, і закідывае гэта ўсё ў нарэзкі на Ютубе. Вось, так што ідзіце глядзіце. Арыгана, можаш закінуць спасылачку на першую альбо другую частку у чатик? Буду вельмі удзячны. Калі ёсць магчымасць, вядома. Калі не, то я думаю, усе на месцы сам можа закінуць пры ажаданні. У Джавані першы пункт. Так, пачакайце-ка. Што за першы пункт? Вось сюды. Джавані першы пункт. Ага. Калі ему крытычна безрадасны, ён... Гэта не вельмі круто. Але ў астатнім-то нармальна. Першы пункт. Пнулі пад зад з папярэдняй працы за тое, што ён забіў свайго начальніка. Падабаецца інтэрактыўная літаратура? Ну, у прынцыпе, нармальнае рэзюмэ ў чалавека. Чароўныя пярсцёнкі прадаваў далей. Зразумеў. Трэба яму крывічанку машынскага вершніка, багемку слэшера і астатніх нерэгулярных стрымераў адрэкамендаваць. Ну, я думаю, гэта ж, тыпу, фармат... Я так разумею, што гэта ж не тыпу усе на месцы пераглядае прям усе відосы усіх стрымераў. У мяне тыдзень мой пераглядзець толькі, гэта ж прям, ну, жесть. Aha! That was a mote of chaos striking. Always a Так, hazard так, in так, так. stories burdened by free will, I'm Памятаеце, afraid. зараз я паузу пастаўлю. One can Памятаеце, never predict што... when that might happen Блін, зараз or ён what the раскрызе. results might be. Keeps you on your toes. Для тых, хто толькі дадаўся, карацей, у гульне ёсць па тыпу свае гісторыі разгортваюцца і з рознымі персонажамі. Тут нават можна кідаць сабе на праверкі сваіх здольнасцяў вашага па тыпу у вас, як у карчмара галоўнага, ёсць свае здольнасці, якія растуць альбо там падніжаюцца, так? І за гэтымі здольнасцямі, калі вы правальваеце праверку, вы можете перакінуць па новай праверку прайсці. Штука ў тым, што гэта не праблема. Ну, тыпу, ты можаш карыстацца гэтым амаль колькі заўгодна, але ты за гэта плаціш, ты дадаеш хаосу. І хаос гэты, вось зараз працаваў, змянілася надвор'е, на якое не ведаю. Зараз тлумачэнне хаоса. Так, хаатычная падзея, маюць розныя наступствы, ад змен надвор'я да пажараў. Псаванне прадуктаў альбо іншага. У нас надвор'е толькі змянілася, а гэта не такая прям вялікая праблема. Правильно? Што у нас за надвор'е зараз? Спёка. Тавары за гэтага хутчэй псуюцца. Блин, мне патрэбна нехта хутчэй бы зарабіць грошай і наняць гэтага чала, таму што у нас пацукі сапсуюцца. У нас же, блин, пацукі гэта новы хіт карацей сезону, будем пацукоў смажыць. То бок мы робім кліпы, а іх потым не глядзяць. Не, кліпы, дарэчы, варта рабіць. Ну, тыпу, рабіце кліпы, я думаю, гэта спрасціць працу ўсе на месцы. Таму што, ну, я глядзеў нарэзачкі, я глядзеў гэтыя стрымы, я ведаю, што былі яшчэ крутыя моманты, але, ну, то бок, я разумею, што нарэзка, хутчэй за ўсё, я, калі бы рабіў такі фармат, то я бы хутчэй за ўсё сабе выдзяляў, тыпу, гадзіны на чалавека, і што за гадзіну знайшоў, там, ну, дзве, тое і даецца ў нарэзку. Вось. Ну, прыкладна такі падыход, таму што інакш ты проста не можаш пакрыць усё. Ну, гэта шмат. Значна прасцей рабіць нарэзку мне, напрыклад, самому сабе, таму што я ведаю, што дзе было і што рэальна ёсць. Проста на гэта на самі нарэзкі не хапае часу. Вось. Так, а што гэта за рысы такія? Можна паглядзець? Хутчэй псуецца. Нам не падыдзе, таму што у нас зараз дрэннае надвор'е. А вось гэтая курачая тушка значна павольней псуецца. Не, мы нічога не набываем. У нас ёсць напоі, у нас ёсць гэта самыя пацукі, якія мы можам смажыць, якіх мы можам смажыць. У нас усё яшчэ не хапае працаўніка на кухню.
О, подаруночки. Ну-ка, ну-ка. Диванік новый. Так. І знак. Ну, на жаль, у нас гэта ўсё мы пакуль не вешаем паўсюль, таму што у нас просто грошай няма. Мы жабрак. Мы каршмар жабрак. Так, людзі, дарэчы, за пацукамі не заходзяць. А, карчму і асноўную страву. Чакайце, мне патрэбна прызначыць асноўную страву? Як гэта зрабіць? Я нешта яшчэ не ведаю. Я пропусціў. Стварыць страву. Вось оно, вось тут. Кніга рэцэптаў. Дадаць страву. Асноўная шашлык з... Вось, асноўная шашлык. Вось так. Цудоўна. Дзе там закінуць? Вось. Шчур на шашлыку. Якая анімацыя, а? Вы глядзіце. Вось, глядзіце. У нас мы абралі тып гэтага самага рэцэпта. Блін, гэта такая сістэма прям. Рэцэпты. У нас ёсць толькі шашлык. І мы берем вось шашлык. І абіраем, што будзе на шашлыку. І шчур на шашлыку. Вось. Ну, якая прыгажосць. Ствараем. Усё. Not the finest cuisine, but it's a start, and it keeps the novice adventurers busy. Order up. Так. А, гэта чел, ты што жадаеш? Это я... А, это за того, што на паузу націснуў. Я сабе гарбату так і не забраў пасля сніданку. Давайте я пакуль... Просто павольная хуткасць, звычайная, нармальная хуткасць, без паскарення. Я зараз хутенька за гарбатай схаджу. Зараз вярнуся. Ча, тут чел прийшов, заказав. Ви глядите, пацука заказали. Зараз йому свіжого нового пацучка буде. Ну. Ну, правильно, треба на грилі притримати, так. Ну, уважливо подошли до питання. Типу, єдине, що у мене один працівник, і він, по сутності, сам собі виставляє і сам собі забирає. Во, челу буде зараз смачний пацушок. Шашлик з пацука, сер. Він такий, йом-йом-йом. Бон аппетит, дед. Я что подавился, мне пытается хвостом там. Вось, это супер клиент, так? И мгновенно поел и сышел одразу. И в туалет зайди еще. Усё, нормальное обслуговывание у нас. До речі, чому так мало клиентов? Давайте, может, у головную залу еще, может, столов поставим яких. Зручное кресло. Да, достатково моцное для орка, достатково мягкое для эльфа. Достатково места, как бы ему двоих обдыматься. Так, стол.
Маленькі стол, просто стол. Вось давайте яго просто стол гэты, потым паставім. Гэта наступнае што, на што накопім. Во, наваліла, нешта вечар і наваліла. Можа нам гадзіны працы неяк замяніць? Тыпу, увечары, мне падаецца, больш людзей прыходзіць. Пакуль асабіста не буду, таму што мне падаецца, нешта эксперымент такі сабе будзе, не? Гадзіны працы... Мы адкрыты до 21. Не, пачакайце, нармальныя гадзіны працы у нас. З 7 до 9. Чыстка у нас увесь дзень. Ну і файна. Нормально. Можна не прямацца. Дзе моя рэпутацыя за ежу? Ежа ж файная атрымалась. Там шашлык, блин, з пацука, вы што? Вы такое на балоце, дзе яшчэ не бачылі? Это імпартны, карацей, пацук. Вы што? Дзе мои рэйтинги, дзе мои зоркі? Так, давайте столы. Так, накоплю. А, не столы, давайте працаўніка яшчэ. Джованни, давай ты. Наймаем. 40 золотых и 18 у день за працу. With the second employee, your business has evolved from a dubious shack to a reputable service establishment. Ну добра, больш сур'ёзна у нас уже два працаўніка у карчме. Гэта ж прям сур'ёзная справа уже пайшла. Дарэчы, я бачу, што мне на поиск... А не, напоіў нармальна яшчэ. Бочкі ёсць. Ты за гэты стрым не пройдзеш балота. Я ўпэўнены. Я нават і не напружуся наконт гэтага. Зараз двумя працаўнікамі ўсё значна прасцей. Так. Трэба одну зорку за стравы атрымаць. А я магу яшчэ нешта заказаць, каб складаней стравы заказваць? А, у мяне ж няма ложка яшчэ дадатковага. Так. Вось, дарэчы, таго, што дадаецца яшчэ. Патрэбна ложак. Вось. Ідзі спаць. Джованні. Джорно. Так. Знак. Давайте знак подвесим. Карчма. Калі вы не ведаеце, гэта карчма. Хлеб які-небудзь. Вось, дарэчы, так. Па-па-па-па-пам. Заказы. Гэта не тое. Мапа. Там жа бровары гэты яшчэ ёсць. Можна ў яго заказаць. Грыбы, дарожны паёк. Балотны шчур. А, гэта мы звычайны шчур, ён тыпу круцей? Альбо што? Грыбы і вось гэта. Давайте грыбы закажем. А, у мяне грошай-то прям... Ну ладно, давайте вось так. Пакуль адпачываем, таму што час. Зараз яны яшчэ грошай у мяне працоўнікі паспытаюць і ўсё, і каб здаў мяне. Так. Дастава грыбоў была. Цудоўна. Оп, пайшоў. Шчура гатуюць. Нармальна. Во, дарэчы. Там дзесьці можна назначаць, хто што робіць, так? Ці я нешта не тое нарабіў. Я бы хацеў, каб ён кухарам у асноўным быў. То бок, па тыпу, прыярытэты ў яго былі. Пам-пам-пам-пам-пам. Джованні, як ты працуеш? Гэта не тое. Гэта Джуді. Гэта не. А тут нельга назначыць, тыпу, хто што будзе рабіць? Не? Тэмпература, яскравасць, бруд. Шум, дэкор, шкода, не халеры, тут, блин, усё продумано. Ты можна праходзіць. Не тое. На дашцы мо. А, дакладна, можа быць. Вось, расклад працы.
расклад працы. Давайте яго ў пакоі працаўнікоў падвесім. Так, універсалы. Так, ты у нас, калі ласка. Ты у нас добрый офіцыант. Давайте яму скажам, каб ён не быў... Ой, а што яно? А чаму яно памяншаецца? Не-не. Рэсетнуць. Дадаць... Не, толькі кухара. А я магу сказаць яму, каб ён быў 2 штукі з 3. Давайте ён увесь час будзе просто кухарам. Кухарам і... Блин, а як же ж так? Блин, не. Пакуль лепей не так не рабіць. Вось, і няхай працуе. Усё. Не буду, таму што мне не хапае людзей. Ну, там па сутнасці можна толькі... Ты не можаш абраць, тыпу, рабі 3 працы, або 4-ю не рабі. Вось, таму пакідаем як ёсць. Нам патрэбна яшчэ адзін стол, там што людзі прыходзяць, а гэта самае... Галоўную залю... А, ну так, на стол мне не хапае грошай. Так, шураў нам мы там падаем шураў ва ўсё. А, не толькі шураў, грыбы яшчэ ідуць. Цудоўна, заказ пайшоў. Як гэта выглядае? Яны могуць заказваць больш, чым адну рэч? Мне цікава. Вось гэта мне падабаецца, ён па тыпу хоп прычапіў заказ і потым пайшоў яго сам апрацаваць. Такі, што же я там напісаў? Так, шур і грыбы. А, ну глядзіце, так, яны могуць камбінацыі рабіць. То бок мы па сутнасці прям палепшылі стравы, таму што не толькі шашлык са шчура, а яшчэ і грыбы наверх. Можа быць, іх можна ускладняць яшчэ. Але нам патрэбны стол, літаральна проста, таму што больш людзей будзе прыходзіць. Стол. Дзе бы так, вось, каб больш кліентаў умясціць. Блин. Вось так лепей б надо паставіць. І вось тут у нас тады змесціцца. Не змесціцца. Вось так будзе 4 стулы. Усё цудоўна, вось так мы можам размясціць. Во, нормально. Файна. Адзінае, напояў не застаецца ўсё менш у нас. Так. Во, людзі пачынаюць больш актыўна сталамі карыстацца і піва піць за сталамі. Ну, файненька. Хтосьці проста зразумеў, у выніку ёсць тыя, хто просто падыдуць і за стоечку пастаяць і півасіка пап'юць. Вось, але калі яны садзяцца, яны з ежай, яны могуць больш заказаць, то бок у выніку у мяне з аднаго кліента я больш атрымліваю грошай. Ну, проста таму што ён больш рознага робіць. Так. У нас абсуецца пакрыху напой. Так. Не, пачакайце-ка, ён па выглядзе нармальны яшчэ. Што яшчэ раз? Хутка сапсуюцца. Да я не бачу такіх, якія хутка сапсуюцца-то. Там яшчэ шмат. Альбо я... А, вось свежасць 4 ажно. Вожукна. 3%. Кабзда. У нас зараз напояў не будзе. У нас напоі сапсаваліся ўсе. Так, заказваем адразу. Вось гэта, дарэчы, бровар хацеў нешта ад нас, так? Давайте Фейнекен закажам. Альбо Мадвайзер. Во, Мадвайзер. Ён ажно 3 зоркі. Давайте, Мадвайзер. Ад слова бруд, хутчэй за ўсё. Ну, в сенсі, мад. Так, казаныя. І яшчэ... О, во, дыванік са скуры кракадзіла. А вы думалі? Блин, мне такі патрэбны.
Десь тут прямо у центрі просто бахнуть його. Ну що ви там, спать ідете? До речі, кухня така здоровенна, прям не була необхідна. Так. 23 години на то, як виправити баланс. Ми заплатили зараз. Блін, у нас напої сапсувалися. Ай-яй-яй. Так, ну гроші ми то виправимо, правильно? Напоїв нема, просто сапсувалися напої. Три бочки просто улетіло нахрен зараз. Я сподіваюся, нам хопить часу зараз раніці. Блін. А, ось, заказуєш. О, давайте одну бочку, яку гэтага набудем. Что гэта імгненна будзе, потому что достава будзе яшчэ праз... А, не, достава амаль прыйшла. Не, пачакайте, вось он там далёка яшчэ. Так, давайте... Ага, ну так, грошей же нема. Чакаем пакуль клієнт. Нам, по сутнасці, пара клієнтаў, і мы выправім по балансу. У нас крытычная просто сітуацыя. Эльфінес йо? Пакуль не завязли. Я думаю, у нас то наступнай доставе будзе. Клиенты, приходите. А, блин. Слушайте, мне подается просто простее продать что-нибудь. Давайте продадим это. Стол для персонала продадим часово. Потому что мне подается, придут клиенты и такие, а мы не придем. Потому что у вас нема напоев. Реально, они могут просто не заявиться. Это ж корчма. Якая корчма без пива? Я могу, конечно, посидеть, просто почекать доставу. Про 6 годин буде. Але по сутності продовбаний день тады. Ну, реально нікого, ні одного клієнта. Ну, чекаємо доставу тады, потому что у нас грош по горошках дрянно. Я продовбався з тим, що мені сапсувалося, півас сапсувався. Так. Колесочка. Оп, достави зараз пойдуть. Во, приплили. Усього дві бочки, почекайте-ка. А, ну нормально, усё. Это мадвайзер. Давайте сюди поставить мадвайзер. Усё. Ну і чудовно. Яны зараз потребую... Ось, наші працівники, яны взяли гроші із нас. За день працованы. Потом сапсуецца хутка. У нас шчуры зараз сапсуюцца. Да ё-моё, мне нельга столькі заказваць ежы. Пра сколькі яны сапсуюцца? А можна даведацца, які стан у яго? Блін. Альбо дзесьці больш зручна і ёсць. Звычайныя шчуры. Хутка сапсуецца. А праз 13 гадзін ніводнага шчура не застанецца, і трэба новую ежу будзе заказваць. Не трэба так шмат заказваць, у нас толькі кліентаў няма. Хроніка балот. Сенсацыя. Падчас раскопак у фортыцы Лорн гільдыя гісторыкаў выстанавіла руіны. Гэта сумна. Як і сама гісторыя. Божух, да. У руінах няма нічога цікавага. Руіны гэта просто нудна. І гісторыя таксама нудна. Вось такія вам гэтыя археолагі. Ну, знайшлі трохі камянёў, пару костак, металёвы келіх, і што з таго? Гісторыкі, слухайце уважліва. Калі не выкапалі магічны меч або чагось цікавага, не марнуйце вы наш час. Вось так меркаванне спецыялістаў. Людзі за гэта грошы атрымліваюць, яны працуюць, разумееце? Іншых археолагаў у нас для вас няма. Так. У нас яшчэ пацукі разавяліся, падаецца... Так. Працуючая кухня. Блін, мне там... Можа каляска знікнуць пакуль? Падрыхтаваць стравы патрэбна па новай? Блін, мне патрэбна пацукоў заказаць яшчэ. А грошай няма.
Так, ну ладно, мы штосьці зладзім зараз. Окей. 3 бочки у нас ёсць. Трошки пацукоў. Мы ў плюсе па грошах. Не, нормально, чат, мы крызіс перадолены. Так, по напоям пайшло. Мы зараз подзаробім. І хтось нам нават скринчик пакінуў. Опа, бочки. Добра. Мяшковая фея. Паліца для зберагання. Это дэкаратыўная штука. Одну зорку за стравы. Ну добра. У прынцыпе, няблага. У нас нармальная, файная кухня. То бок, па сутнасці, калі мы будзем так працягваць, усё будзе у парадку. Адзінае у нас па напоям. Варыянтаў напояў мала. З таго, што я зараз згубіў одну штуку. Так. І у нас страў няма. Трэба новую страву падрыхтаваць. Так. Новы шашлык. З балотным шчурам. Ён, дарэчы, не такі файны, як папярэдні. Там звычайны шчур, але гэта балотны, і балотныя не такія карысныя. І сапсуецца хутка. Так, грошыкі ў плюс ідуць. Джованні не задаволена. Джованні чым не задаволена? Шмат працуе. Джованні не любіць працаваць столькі гадзін. Зразумеў. Здымаем гадзіны 2. Одну ў пачатку, одну ў канцы. Захаваць. Я зараз заўважыў, што Ўсяслаў у сваёй нарэзке выбудоўвае арку персонажа, а іншым разам нават рэтраспектыўна, але... Я пропусціў. Ёсць. Так, прыйшоў яшчэ адзін кліент. Ты заказаў што-небудзь, чэл? Чэл, а што ты чакаеш? Splendid. What's a tavern without a crowd? Come on in, everyone. А гэта чэл чакае... Так, яму шчура гатуюць. Усё нормально, з грыбамі. Ну, цудоўненька. Усё, і стравы пайшлі. Са стравамі у нас зараз сапсуюцца пацукі. Давайте... не, гэта іншыя пацукі у нас ужо зараз. Балотныя пацукі, свежасць 92. У грыбоў свежасць 64%. Нам патрэбна одна бочка іншага напоя. Давайте закажем. Вось зараз гэты чел будем. У нас ёсць фейникен. Мадвайзер гэтага мы уже заказаць. Давайте фейникен яшчэ будем. Одну бочку. Ласка. Вось бы так у жыцці выяўляеш незадаволенасць і змяншаюць працоўны дзень. Не, ну тут табе просто, разумееш, у рэальным жыцці ніхто не скажа, што праз 3 дні ты атрымаеш выгаранне. Разумееш? Няма такога. Не, просто працуюць, пакуль ніхто не скардзіцца, нічога не існуе ўвогуле. Калі скардзіцца, то можа быць штосьці будзе зроблена. А так я дакладна ведаю тое, што ён выгарыць праз там пэўны час, і мне патрэбна з гэтым рабіць нешта прям зараз. Дарэчы, за чаго? Вось. Яму столік патрэбны. Ён жадае столік у працаўнікоў сюды. Давайте вернем. Я яго спецыяльна знасіў тады, таму што мне проста грошай не хапала. Зараз я ўжо дазволю сабе магу такі. Так, ты у нас і... Пажаданні ёсць? Няма, усё. Падаецца, мы задаволенасць яго уладкавалі. З ежай нармальна. Ну, я так разумею, вось он асноўны геймплей. Мы балансуем паміж тым... У нас шашлыкі скончылись. Ну так, у нас няма шураў.
It's a whole untapped market. Ці вядома вам, што пад зямлёй жывуць цэлыя незведаныя цывілізацыі. Гэта ж цэлы новы нераскрыты рынок. Ачмурэнны. Мне падабаецца яе падыход. Я толькі зараз зразумеў, гэтая жанчына, якая, ну, Хопс, якая магічная, яна ж элементаль. Але элементаль ад слова эль. Так. Давайте-ка. Давайте яшчэ набудзем. Калі ў яго будуць шчуры, во, звычайныя, вось, одну скрынку набываем, сцягной верно мы не пацягнем, рулетики давайте. Вось так. Імператорская чырвоная. А мы уже заказали нейкую, нейкі напой, так? Давайте. Няхай пойдзе. Як ёсць. Ці элементаль? Элементаль. Эль, от слова эль. Можна яшчэ піва менталь, але там уже трэба падумаць. Мне падаецца, не настолькі добра кладзецца. Элементаль. Эль, так. Эль. Зразумеў жартик? Складаная двухходовочка такая, а? World of Warcraft былі іх элементалі. Жарт насамрэч так, мой жарт скрадзены з Вова, у ангельскай ён элементаль. Ад слова эль, ён пішецца элементал. Вітаю, Ілія, вітанкі. Да просто джин, ну, нормально такие. О, новая подея. Давайте, Нона. Что за подея? Рассказываем сказку нашу. Эй, ты! Одна наведвальніца хутка прочыць да вас праз усю карчму. Гэта месца просто шик. Я буду счастлив покинуть чаевые. Не трэба, можете просто распавесці пра гэтае месца сябрам. Але мне хацелася б. У мяне ўсяго толькі 3 сяброў, але аднаму з іх дакладна будзе цікава. Добра. Ну, як скажа. Так, нам патрэбна атрымаць зорку за нашыя стравы. А стравы у нас 5-зоркавыя, як вы разумееце. Вы зараз заказ прымаеце яго, так? Глядзіце, ужо смажаць. Новы заказ прыйшоў. Блин, а чаму на кухні не джаванні? Мне падаецца, патрэбна... Не падабаецца мне, што нельга выставіць тыпу 3 з 4. Просто джаванні ідэальна было бы займацца усім, акрамя таго, каб прымаць заказы. Вось, гэта прям ідэальная камбінацыя была бы. Вось, буханочка хлеба, смажаны пацук. Ну вось, кайф. Што за жыццё, а? Мне падабаецца, як яна зверху прытопіць яго зараз яшчэ такі. Спіну пачасаў сабе яшчэ гэтай патулай. Оп, вось, падсмажай. Так... О, гэта прафесіянал, бачыце? Ён адразу, ён разумее, што робіць. Ён такі злева, з боку там, ці добра падсмажыўся, ці не, ну, файна. Дарэчы, сталы поўнасцю занятыя. Ну, прям движ пайшоў. Нам, па сутнасці, не хапае яшчэ аднаго працаўніка зараз з такімі справамі так-то. Слухайце, я зараз прям найму яшчэ аднаго чэла. Нам рэальна не хапае яшчэ аднаго чэла на працу. Таму што яны не паспяваюць. Ну, апрацоўваць гэты заказ. Ніхто піва не налівае. Так, Райан, ты... Айрондил. Хто ты у нас? Санлівасць ад стрэсу. Добра. Хто ты у нас яшчэ? Моцна спіць. Баіцца цемры. Угу. І незграбны. Добра. Рэлія.
А гэта яна па тыпу як цёмны эльф альбо што? Яшчэ адзін кухар, дарэчы. Толькі нам патрэбны зараз афіцыант і кухар. Вось, дарэчы, нам патрэбны, мы хобіцца хутчэй за ўсё зараз возьмем, нам афіцыант і кухар патрэбны. Так, унікае бруд. Пітер расчароўваецца, калі навокал брудна і нязграбны, і энерджайзер хутка рухаецца і працуе значна хутчэй, калі поўнасцю адпачне, але запавольваецца цягам дня. Давайте яго. Вось гэты хобіц пойдзе. Для яго ложак адразу адпраўляецца. Вось так, можа быць, мы неяк... Ладно, вось так няхай будзе. Мне падаецца, пакой для працаўнікоў прыйдзецца пашыраць хутка. Вось, цудоўна. І ён будзе прымаць заказы. Мы тады можам раздзяліць працу. Глядзіце, калі іх трое, мы можам сканцэнтравацца на наступным. Мы можам расклады працы зрабіць. Так, вось. Глядзіце, што зараз раблю, які фокус-покус. Так. Мы пакідаем Джованні выключна на кухара, а гэтыя будуць два універсаламі. І такім чынам у нас будзе хапаць на абслугоўванне і келіхаў піва і ўсяго, а Джованні можа сканцэнтравацца толькі на гатоўцы. Шафкі яму не хапае, у сэнсе. Чагосьці, яму не хапае нейкага аб'екта? А, ўсё, з'явіўся аб'ект. Яны зараз размяркуюцца трохі. У нас скончваецца мадвайзер, падаецца, не? Ён зараз паставіць нейкія. Што ён паставіць? Мадвайзер, так? У нас набою хутка не будзе. Чаму яго не можа знайсці? Блін, тут яшчэ пачынаецца. Нам патрэбна шафка для таго, каб яны... Ладно. Каб быць спецыялізаваным у чымсьці, ім патрэбна дадаткова яшчэ шафачка. Так, вось яна шафка будзе. Давайте дзве паставім, я не ведаю, навошта яна. Вось, калі ён пераапрануўся, я зразумеў, чаму такая сістэма. Вось, калі ён атрымаў спецыялізацыю, то ён будзе хутчэй за ўсё будзе працаваць хутчэй на гэтай працы. Добра. Плюс-мінус разабраўся, так. Ну, я думаю, што так, таму што ён прям патрабуе асабісты прадмет, каб змяніць свой знешні выгляд. Што дзіўна, як бы. Цудоўна. І Джованні можа потым на наступны дзень сканцэнтравацца поўнасцю на толькі тым, каб гатаваць ежу. Дарэчы, у нас ёсць хапае ўсяго, акрамя напояў. Напоі пакрыху пачынаюць скончвацца. У нас толькі мадвайзер застаўся. Две бочкі. Давайте Фейнікена яшчэ. І праз запас... Не, давайте просто яго. У нас там две бочкі ідзе. Добра, прыехаў новы ліст. Наша ежа падабаецца людзям. Так, да нашай гіды дайшлі чуткі, што ваша кухня ўжо працуе. Усе тэхнічныя патрабаванні выкананыя, а засталося толькі зрабіць вусны спыт на веданне і заплаціць унёсак да гільдыі. Гэта аднаразовая плата за членства. Добра, я паспытала Гопс праверыць вашы рахункі, яна запэўніла мяне, што у вас дастаткова грошай. Перад іспытам я дам вам трохі часу, каб дазбіраць рэшту. І колькі мне патрэбна заплаціць? 270. Добра. На Last Train Home адправіцца 500, дзякуй вялікі. Tavern Elemental у ангельскай, сумненька ніякіх жартаў. Ну, як бы я думаю, што паўтараць жарт з WoW было бы з Elemental, было бы, канешне, шкада, просто нават. Просто, тыпу... Я магу сабе дазволіць, што я такі, а тут як бы гульню робяць. Я ўпэўнены, яны ведаюць пра гэты каламбур. Так, працаўнікі адпачываюць. Чакаем раніцы.
Што ў нас увогуле? У нас максімальны рэйтынг у гэтым сцэнарыі. Добра. Напояў невялікі выбар, но зараз напоі, дарэчы, прыплывуць яшчэ. Так. Ну што, вы там прыбраліся? Прыбраліся. Усё. Пайшлі прымаць заказы. Ну і нармальна працуе. Дарэчы, вось гэты маленькі стол чамусьці не карыстаецца папулярнасцю ўжо, а вось гэты вялікі карыстаецца даволі вяліка. Дарэчы, і... ну мне ж патрэбна капіць грошы. Я бы зараз траціў проста свае грошы, таму што проста мне падабаецца. Што ён там заказаў? Ну, вось, глядзіце. Гурман, ну, шчурай і плюс булочку заесці. Нормально. Сапраўдная гурман на гэтых балотах. Лістоўка з канём. Так, гэта дэкаратыўная ў нас. Блин, я хацеў бы сабе практычную паліцыю яшчэ на сховішча, таму што на сховішча рэальна трохі, ну, малавата месца. Але з іншага боку, як вызначылася, мне столькі і не патрэбна. Ну, пакуль, прынамсі. Гэта ў нас паддон з фейнікенам. Давайте, можа быць, гэтым адвайзер на фейнікен заменім. Оп, калі ласка, на фейнікен. Цудоўна. Зарабілі грошыка 270, цудоўна. І мы гатовы заплаціць Дораці за уступленне ў гільдыю. Так, неблага, неблага. Ну і, дарэчы, у нашага кухара столькі часу вольнага стала. І ён нічога не будзе больш рабіць, акрамя гэтага, так? Ну, блин, такое сабе. Таму што, па сутнасці, напоі, як бы, для напояў патрэбна шмат актыўнасці за стойкай, але пры гэтым не тое, каб яны патрабавальныя нешта там рабіць. На кухню просто калі адпраўляць лішних людзей, то прям неэфектыўна. Рэальна кухара прасцей мець просто дадатковага. Я, можа, прапусціў. Last Train Home атрымлівае яшчэ 500. Дзякуй вялікі. Я думаю, Дарафея вернецца толькі на наступны дзень, таму сядзім, чакаем. Нармальна мы так грошай зарабілі. Можам тут сядзець і, карацей, упрыгожваннем займацца. А цікава, а ці ёсць нешта такое, што і ўпрыгожванне адначасова, і... О, магічныя прадметы. Цікава. Ці ёсць нейкія штукі, якія адначасова і карысныя, і ўпрыгожванне? Блін, тут... Я думаю, што людзям, якім падабаецца прям упрыгожваць, вось, сядзець калупаць, тут є прям шмат для фантазіі. Таму што там ёсць, вось, бачыце, тэкстыльныя розныя штукі, розныя уставачкі, якія можна вось сюды, бачыце, зрабіць. І ты сабе па сутнасці можаш... Калі б можна было бы ляснуць... Блін, круто было бы, калі б можна было просто радок ляснуць адразу. Так... Дублюваць, так... Не тое. Ну, карацей, я думаю, тут просто можна замарочыцца прям жорстка. Карчма можа выглядаць, як пажадаеш. На 112 оператор адпраўляецца 1000. Я нават не ведаю, што гэта такое. Но я разумею, што гэта хутчэй за ўсё, типу 911, типу такога. 112 оператора. Угу. Чымсьці нагадвае This is the Police. Ось прыкладна такое. Ну-ка, ну-ка. Окей, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Стратэжка, дзе трэба размяркоўваць выезды. Ну, я так зразумеў, так. Нагадвае This is the Police. Толькі This is the Police яна больш такая пра сюжэт. А гэта, я так разумею, у асноўным якраз такі пра геймплей. Так, ну што, матаем час. Эпікі бясплатна раздавалі? Блін, ну я хутчэй за ўсё прапусціў момант. Это давайте я зараз Epic Game Store адчыню. На усялякі. Таму што там штосьці можна было забраць у гэтым тыдню. Даволі цікава, не?
Можна було забрати. Зараз. На наступному тижні стикса роздають. Так, чекайте-ка. Оп. Оп. При Shift і Ctrl можна некалькі адаптивних об'єктів додавати. Я просто настільки лянотний, я, наприклад, ось гэтае упрыгожванне просто ляснув би вакол усяго праз пэўную дыстанцыю. Типу, де там было? Мешковая фея. Давайте. Просто так. Блин, она дорогая. Я только зараз уважу. Бойцовая секера. Ну, давайте секера коротить, тыркать получить просто. У кожного стол по розной секере будет. Карацей, там можна просто упрыгожванне даць на сцяну. Я бы, может быть, контур гэта бы дадаў бы просто по ўсяму перыметру пакоя. Замест таго, каб просто капировать и подставлять. Я стыкса ў стиме уже набыла и до гэтага не гуляла. Раю. Кайфовая гульня. Прям. Я думаю, я зраблю прям перед заказ. Я прошлым часам вельмі рэдка гэта раблю. Я звычайна ў гульні гуляю уже ўвогуле пасля выхаду і са спазненнем моцным. А тут я думаю, что я прям набуду предзаказ і буду гуляць у стыкса. Калі ён там выйдзе, я не ведаю калі дату яго выхада. Ну что там? Працоўнікі, высыпайцеся хутчэй. Дарэчы, каб вы разумелі, тут розныя фільтры, якія паказваюць, напрыклад, наколькі шумна. То бок гэта, каб вы разумелі, ёсць яшчэ такія мелкія нюансы. Дэкор падабаецца, не падабаецца. Ад гэтага настрой гэта ўплывае. А вось і Дарафея. Keep an eye on that inventory. Be ashamed to run out of something and have to pay for express delivery. Яна мае рацыю. Наша хлопцы, яна мае рацыю. Мне толькі цікава, ці варта ли мне клапаціцца. У нас скончыліся амаль рулетики. Так, со шчурамі яшчэ нормально. Давайте рулетики нейкія набудзем. Кабанячае мясо, ну, кабане мясо. Зразумеў. Дарэчы, гэта павінна быць прям крутое мясо. Давайте вось гэта возьмем. А Дораці заплатим. Заплатим зараз. Няхай прымае нашу гільду. Дарафея рашуча заходзіць у карчму з тым самым ацэньваючым позіркам, што і падчас першага візіта. Усе прадметы, якія адпавядаюць яе патрабаванням, яна адзначае ледзь заўважным кіўком. Вы налічылі 3. Заўважыўшы вас, яна робіць апошні ківок. Цудоўная праца, карчма неблага развіваецца. Магчыма, вы сабралі дастаткова грошай, каб плаціць першы ўнёсак да гільдыі. Ну, проста ўнёсак да гільдыі. А таксама вярнуць пазыку на будаўніцтва кухні. Так. Можна харызмай паспрабаваць адкласці плацёж. Альбо сказаць проста грошы ёсць. Грошы ёсць, в прынцыпе. Вы отдаете великий мешок золотом. Дарафея з лёгка трасеем, Гэта вельмі збівае мозг, тое, што я чытаю на украінскай, кажу на беларускай, а слухаю уважліва ангельскую. Дарафея з лёгка трасеем, прыслухоўваючыся да гуку, а потым ківае. Падыдзе. Так. Лічыце, што вашыя ўнёскі і перад гільдыяй усе поўнасцю аплачаны. Адзінае, што засталося для атрымання членства, гэта скласці бар. А чаму з вялікай літары? Яна такая, це скласці бар, яна ў косках і, карацей, з вялікай літары. А чаму з вялікай літары? An astute question. The Tavern Keepers Guild has a very high bar. Literally. It's high enough for giants to drink at. We named the application test after it because we hide the exam binder on top. Блін, слухайте, гэта мне падаецца каламбур, які не перакладаецца. Яна высокая, трэба паставіць планку. Яна жадае сказаць фразу, тыпу паставіць планку, просто на ангельскай гэта бар таксама яшчэ, так? І яна кажа пра вось гэты каламбур з планкай і потым з вялікай літары. Але мае на ўвазе нават не проста бар, а яна мае літаральны на ўвазе бар і высокі бар,
у сэнсе высокую планку. Таму што ў гігантаў гіганты высокія, у іх рэальна высокія бары. Вось і ўсё. Польскай не хапае. У мяне так прям яно адначасова мозг спрабуе адразу адначасова утрымовую, мне ў дзве не вельмі проста, а тут тры ўсё, мозг ламаецца. Мяшанка моў, але гэта добрая прафілактыка альцгеймера. Я думаю, мой альцгеймер просто зашыўся ў куту і плача, быццам бы яго збіваю. У меня вось такое адчуванне. Так. У гільдыі качмароў высокія патрабаванні. У тым ліку да бару. У вас, напрыклад, ён такі высокі, што падыходзіць нават... не, ён такі высокі, што яно падыходзіць да веліканаў. Я не вельмі неправільна зразумеў. Я проста адначасова ўсё мяшанка адбывалася гэтая. Мы назвалі ўступны іспыт у яго гонар, бо хаваем зборку з экзаменацыйнымі пытаннямі на самым версе, куды заяўнікі не могуць дацягнуцца. Яно дастае нататнік. Я абрала 3 выпадковыя пытанні з гэтай падборкі. Пачнем? Давайте. Няхай валить. Superb. It's all very simple, really. You will answer 3 questions about the nature of taverns and how they run. If you pass, you are granted membership. If Цудоўна. you fail, Усё даволі проста. Dorothy gives you a Вам frown патрэбна so адказаць на 3 severe пытанні you пра feel карчмы і such кіраванне імі. Калі вы violation. адкажаце правільна, атрымаеце членства. Калі не, Unleashed on яна your супіць брові і taverns, глядзіць на destroy нас your business and life in general. і вар'яцкім поглядам. Wonderful. Let us Быццам begin. бы не у вас палаюць быццам у вас палаюць вейкі. Што? Ну ладно. Мы нашлём ограў, якія знішчаць вашу карчму і вас разам з ёю. Зразумела? Цудоўна, тады пачнем. Пачакайце, якія яшчэ огры? Так, огры, яны працуюць вельмі эфектыўна і заўсёды прапануюць найніжшую стаўку. На жаль, перад занясеннем будынка... Зараз. Няхай яна скончыць, таму што мне мозг зламаецца. Зараз, я просто реально скончыць, таму што інакш мне разваливаецца прям думкі. How do you tell a dwarf and a child wearing a fake beard apart? Яны працуюць вельмі эфектыўна і заўсёды прапануюць самую нізкую стаўку. Але, на жаль, перад зносам будынкаў яны часта забываюць праверыць, ці ёсць хтосьці там унутры. Яна перагортвае старонку з нататніка. Першае пытанне. Пачнем з простага. Карчма — гэта не месца для непаседлівых дзяцей. Іх патрэбна без усякіх раздум'яў выганяць. Як адрозніць гнома ад дзіця з накладной барадою? Так, першы варыянт. Трэба запытаць, які камень яны любяць больш. Другі, трэба запытаць, які алей для барады больш і лепей. Трэба завесці размову пра сякеры, але наўмысна пераблытаць іх розныя віды. Пам-пам-пам. Усе 3 правільныя. Я думаю, усе 3 правільныя. Але давайте спытаем пра камень. Любімы камень. Сапраўды, вельмі... Гномы вельмі разбіраюцца ў гэтым пытанні. Яны такія, у іх, карцей, у дворгаў ёсць энтузіазм да камянёў, а дзеці увогуле не маюць ніякай адукацыі. Вось гэтыя вось неадукаваныя дзеці, клятыя. Далей. Якая з наступных дзеянняў схвалюецца, я так разумею, ухваляецца гільдай? Катапультирование дзяцей, продаж уменьшальнага зелля, ці ўтрыманне у стайні васіліскаў. Не схвалюецца, не ухваляецца, я пропусціў не чамусьці. Не ухваляецца гільдай. Блін, складанае пытанне. Я думаю, што гільдая не ухваляе змяншаючае зелле. Катапультирование дзяцей, я думаю, гільдыя ухваляе, і пра васіліскаў, думаю, таксама нармальна.
Correct. Правильно. Shrinking potions are under the strict purview of the alchemists. Зменшаючи зелье знаходиться під суровим контролем гільдії алхіміків. І заглядатися на їх продаж, це дренна ідея. Любі каршмари розуміє гэта, калі самі толькі тады, калі самі стануть ліліпутамі. In the landmark case of Thorvak versus the Foggy Так. Sailor, was the judge correct in voiding the plaintiff's І апошнє питання. І меў рацыю суддзя ў галоснай справе Торвак супраць туманнага марака, калі адмовіў права выклікаючага рашаць, колькі хто можа піць, і агласіў, што так, що мають витрачати гроші в розважальних закладах на власний розсуд. Я нават не зразумеў, ну, карацей, нешта, хто колькі павінен плаціць, карацей. Не? Цікаво. Finally, somebody willing to stand up and say what they believe. Legal precedent be damned. Perhaps the guild could use a little of that. Ну, карацей, я не погодився з мірканням судді. She jots down some numbers, then tears out the page, folds it crisply, and places it in an envelope. That concludes the exam portion of your application. Добре, віншую, ми пройшли екзамен. Яна робить печатку на конверті і з гербом гільдії. Це наше, це саме, дозвол. Ліцензія гільдії карчмаров легка. Я все життя на це тренувався. But I believe you are outgrowing your accommodations here. She turns to leave. Keep an eye on your mail. The guild will be in touch about your next opportunity, potentially in another region entirely. Ага, і ось тут прапанова, я так розумію, я по сутності магу. Гэта канец першай гэтай, так? І на гэтым типу скончыцца, гэта канец гэтага выпрабу... ну, типу навучання, так? Просто я абмежаваны зараз сваім, ну, ось карчмой гэтай. Калі б я жадаў прям пашыраць яе, мне просто не хопіць месца ў пэўны момант. У нас, дарэчы, калекцыйныя карткі сабраліся. As a member of a powerful guild, your future is all but assured. What new doors might this open? We'll soon see. Рівендел. Добра, зараз будзем. Я адзінае, што... Вось, новая карчма разблакаваная. Я калекцыю хутенька сваю пагляджу. У меня там новыя карткі. Не ведаю навошта, я не ведаю навошта яны, але типу, чаму бы не. Калекцыйныя карткі, просто так, бабах. Каб вы разумелі, у нас абсалютна ўся сістэма ў гульні, якая звязана з пашкоджаннямі, яна, типу, не, мы яе яшчэ не краналі нават. Шейн майстэрскі перакладае адказнасць на іншых. Рэгіён Мерамін, вядомы як калыска цывілізацый, а яго завулкі гэта калыска большасці мясцовых цуквоў. Так, давай наступны. Фарбувальная машына, ні халеры тут. Аўтаматычнае фарбаванне, гэта шишка па сутнасці? Ну реально, стварае мастацтва за вас, ну я зразумеў. Найлепшы сябр эльфаў. Лорд Муркотик пазіруе са сваім домашнім драконам з іменем Гамб. Так. Вось, дарэчы, картка Хопс. Калісі я была дарадніцай каралевы феі, але і гэта балота падыдзе. Подпіс такая. Добренько. Ну, все, нормально. Там есть что почитать, але у меня мозг ломается от переключения такого. Идем у наступный регион. Опа. Майстэрня прадметаў. Место для стварэння прадметаў? Там целые наборы. Ё-моё, то бок гэта па сутнасці прям рэдактар прадметаў? То бок ты па сутнасці можаш стварыць любы прадмет? Не халеры яны замарочыліся, я вам скажу. Ну, гэта прям не халеры сабе.
гэтага рабіць я не буду, таму што гэта можа заняць шмат часу і па сутнасці мы будзем сабе дызайніць нейкую сякеру паўгады. Вось, што весела, але як бы не тое, што разлічваў, што мы будзем рабіць зараз. Вось, давайте новы рэгіён. Зноў жа, пачакайце-ка, гэта у нас да хобітаў мы зараз. Добра, ляцім да хобітаў. Пачакайце, гэта вольная гульня, ці не? Не, тут квест, Гобінтон. Гобінтон — место названы у гонар паўрослікаў хобітаў, якія... Хобінтон. Альбо яны гобіты тут, каб хобітамі не быць. Я не ведаю проста, як ангельска выглядае. Так. Правильно же я раблю, правильно? Просто мне такое... Вось он квест. Сцэнары. Усё зразумеў. Што ў нас? У нас там дагэтуль нельга нерухомыя сцены. Немагчыма знесці сцены ўнутры карчмы. Добра. Дзешовыя пазыкі і няма гэтых самых шкоднікаў ніякіх. Добра. Прабаванне скончыць сцэнар і змаганне гільдіі зрабіць. Ствары шэст, дарэчы, неблагая ідэя. На жаль, я не думаю, што хтосьці з ім узаемадзейнічаць будзе. Віншую Хобінтоне. Beautiful day in Halflington as you arrive at your new tavern. There's no rot or Halflington. Ну, паўрослікавы горад. Ну, хобіты, па сутнасці. That's odd. The staff room furniture is badly burned. Must have been a fire. Nothing to worry about, I'm sure. Дарэчы, пажары былі адсутнічалі ў папярэднім сцэнары, зараз яны могуць быць. Стары шэст? Не, ствары шэст. Гэта я чатку прачытаў. Так, гандляр прыйшоў. Пачакайце-ка па парадку. Гандляры тут дзе прыбываюць? Вось ён. Зразумеў. Але ў мяне шмат чаго патрэбна зрабіць, так? Асноўнае, трэба вырашыць, што будзе галоўнай заляй. Гэта, дарэчы, неблагая кухня можа выйдзе. Блин, я нават не ўпэўнены, мне падаецца, вось гэта... Блин, трэба вырашаць. Я думаю, гэта як склад будзе файна, але склад лепей рабіць блізка да кухні. Так? Кухню лепей зрабіць блізка да залі. Заля, галоўная, будзе хутчэй за ўсё тут. Таму што самае вялікае месца, так? А гэта у нас што? Я думаю, што гэта месца для... вось ложак, гэта просто для персонала, карацей, уся хрень. Так, ёсць тут перабудаваць. А чаму яна? Гэта можна яшчэ адрамантаваць. А гэта трэба ўжо перабудоўваць. Добра, гэтыя штукі адрамантуюць без нас. Назва для карчмы? Ну так, мы яшчэ не адкрыліся, дарэчы. У нас імя для карчмы няма. Вы пакуль прыдумваеце назву для карчмы, а я буду, па сутнасці... Аўтавыбар? Ладно. Вось галоўная заля. Новых дзвярэй нам не патрэбна, і так там ёсць, правильно? Таму навошта яна мне? Якая каморка? Што за халера? Я ж не тое браў. Галоўная заля. Так, ёсць. Потым, я думаю, у нас ёсць два варыянты. Альбо мы робім кухню вось тут прям. І, яна будзе мікра прям кухня. Блин, склад мы дзе тады будзем рабіць, Ляжачы поні. Сядзячы поні. Неблага. Давайте яшчэ накидывайте. Альбо вось тут. Просто кухня гэта такая прям вялікая будзе. Я не думаю, што мне столькі спатрэбіцца. Просто, блин, Я не ўпэўнены. Блин, дарэчы, прыхожа абстаўлена. То бок, калі хтосьці там сядзеў, гэта ўсё прыхожа, яно прям нармальненька так можна зарабіць. Паставіць камодзік, там мелкага ўсяго праставіць. Сава ёсць. Шалёная. Давайте так, гэта пойдзе пад кухню,
і пад сховішча. А вось гэта я яшчэ прыдумаю. А вось гэта будзе туалетам, вось гэтая штука. Там туалет просто можна як асабісты пакой зладзіць. Па-па-па-па-пам. Дзе пакоі-то? А, вось яны. Коридор, кухні нема. Камора ўжо ёсць? Чакайце, чаму яна ёсць? Галоўная заля, гэта для працаўнікоў. А чаму мне адзначаць, што каморка тыпу ўжо ёсць? Няма ж яе, не халера. Это лухта ўсё. Гэта будзе каморка у нас, там, дзе будзе сховішча. Пацвердзіць. І ўсё. І у выніку мы сюды ставім, глядзіце. Сюды шафы. Для увахода. Па сутнасці, для невялічкай колькасці людзей вось гэта прям будзе нармальна. І 3 паддоны. Раз. Я вось так зраблю. Ну давай, прыляпіся. Раз, 2, 3. Як казала практыка, гэтага... Блін! Я ўсе грошы вытраціў, а ні халеры яшчэ не пачаў... Я ж няма працы-то. А можна заняць грошы яшчэ, калі ласка? Блін. Я реально, я зараз подпишуся, каб мне далі грошы просто. 15%, 1000 мне. Вось гэта даволі танна, 240. Вось за гэта я магу пачынаць ужо, дарэчы. Так, гэта ёсць. У гэтага чала набыць. Раз, 2 бочкі. Нормально. І базово сабе зрабіць эту стойку. Я думаю, стойку можна вось сюды куды-небудзь паставіць, каб яна далёка ад увахода не была. Гаррі Поттер і шэсць Японіі. Не, Гаррі Поттер і... Я не думаю, дарэчы, што мы зможам умясціць такую доўгую назву. Я паглядзім яшчэ, што можна прыдумаць з назвай. Там Гаррі Поттер і п'яны каваль, я не ведаю, ну такога. Так, гэта ёсць, галоўная заля. У нас не хапае... Для таго, каб пачаць працаваць, для таго, каб гэта запрацавала сама, нам патрэбны кран для напояў, 1. Я вось так зраблю. Ёсць. І мне патрэбна барныя стойкі. 2 штукі. Усё. Гэта прям мінімум, так? Адзінае, напояў няма. Напоі я набыў? Я ж набыў, так? Падаецца, ёсць. Давайте з паузы здымем. А, мне самае важнае забыўся. Працаўнікі. Небаслава Расінска. Яна добрая афіцыянтка, комік. Небаслава Расінска мае цудоўнае пачуццё гумару, але якой падвышае задаволенасць абслугоўваннем. Каб наняць яе 35 і кожны дзень ёй аплата 15. Дарэчы, неблагі варыянт. А можа быць, яе недахопы нейкія ёсць? Вы недахопаў няма. Яна мае незвычайную гісторыю. Добра, гэта тыпу як унікальны працаўнік? Так. Прагналі з папярэдняй працы з-за таго, што кінула гэта самае воклік, кінула выклік гэтаму самому управленню цёмнага ўладара. Вось такая. Папярэдні начальнік звольніў яе праз тое, што размалёўвала кентаўра. Нармальна, цудоўна працаўніца года проста, мне тое, што патрэбна. Так. Напоі. Давайте іржавую бочку пакуль, няхай. А, не, давайте больш дарагі напой, наадварот. Швидкаквет. Хуткаквет. Яшчэ не адкрыліся, ўжо ўлезлі ў крэдыт. Так яно ў гэтым-то як бы і сэнс. Оп. Напой ёсць. Карчма гатовая. Адчыняемся. Зараз назва будзе. Нам прапануюць шчаслівы кролік. Але мы бярэм што? Што мы бярэм, чат? Давайте паглядзім, колькі ўвогуле сімваляў я магу максімум увесці. Так.
Гаррі Поттер і... що у нас там? Прихильность Драка. Я просто проверить. Прихильность Драка. Слухайте, оно тільки і Хагрида. З Волдемортом. Я не веду, як воно в білоруському перекладі. У Сені. На цмокі. Дома. Так кольки можна? Як довго тут можна набирати? Что? Что за холера? Что это за назвы такие? За назвы такие. Блин, звучание-то по типу 8 символів. Распрацовщики. Цоушчики. Вы там отшмурели? Это я тут целый параграф? А, вось, і ось зараз яно скончилося. Ну, карацей, чат, на любую фантазію тут. Я апошнє приберу. Покидать? Покидаем. Нормальная назва. Нормальная назва. Open for business. Нормально once more. умещается. May your cozy new tavern under the hills soon be filled with cheer. Судовненько. Чекайте-ка, а напой... Так, все, нормально, у меня 2 бочки есть. Все. Чекаем клиентов. Гоблинтон Пост. Хоббингтон. Час урожаю не за горами. Настало благодатное жниво. Лита Любченки. Я не ведаю, что это такое. Теплоёбы, ось. Повідомляють про рекордний урожай. Альбо что, я не ведаю, это теория, я не ведаю, насамрэч, что это за слово. Поведомляюць про рекордный урожай, доброварні у барона уже потягнуліся вазы з пшаніцаю. Вітерец, так, я не ведаю так само гэтага слова, даносіць аромат свежых пірагоў бабуні Махастоп. Гэты запас нам спатрэбіцца. Да Хоббинтона прибывае шмат мандрівнікаў, гэта падарожнікаў, я так разумею, з Трейфорда і Речкадолу. А тут все до цудоўнага сезону урожаю, не забывайте приглашать гостей. Так. Адзіная халера, што гэтую назву ніхто нават тэарэтычна не запомніць, таму фактычна наша установа будзе звацца проста карчма. Ну, я нават не запомню гэтага. That means the annual harvest festival will be just around the corner. What a treat. Так, ён там зараз ремонтам займаецца. Але цудоўна, што ў мяне ёсць розныя штукі, якія ўжо па сутнасці проста ёсць. І гэта жароўні, дарэчы. Можа быць, гэтай жароўні ў залю паставіць. Чел, ремонтаваць гэта важна, але я думаю, ідзі-ка ты, чела, гэта, абслугоўвай. Таму што грошыкі нам патрэбны, нам яшчэ крэдыты плаціць. О, так нормально людей навалило. Давайте тады адразу у галоўную залю. Яшчэ барную стойку. Гісторыя з'явілася. Блин, давайте. Нормально так людзей, нам патрэбна, нам тэрмінова патрэбна яшчэ больш гэтых самых працаўнікоў, таму што мы не паспеем просто. Вітаю, мяне клікаць Гленда Каменегляд. Я прадстаўніца пані мэра. Офіс пані мэра падрыхтаваў невялічкі падарункавы кошык, каб прывітаць вас у нашым краі. Падчас для... як гэта? Божуха. Гэта прям збівае. Своечасова да свята ўраджаю. Вы... паўрочваецесь і бачыце жанчыну паўросліка, якая трымае велічэзны кошык з кветкамі і стужкамі. У кветках лістоўка з надпісам «Вітаем новенькага». Пастаўлю яго на барную стойку, добра? Дзякую, вельмі цудоўна. Вы самі яго зрабілі? О, не, гэта калектыўная праца.
Glenda blushes and looks down, Гленда stuffing her червоніє toe і on the опускає очі, floorboards. починаючи бити носком підлогу. And I hope the children arranged the flowers. Ну, я пришивала Really, остужки і everyone допомагала did дітям their розкласти thing. квітки, але We wanted it to be сапраўды кожны special зрабіў for свой you. унёсак. I'm Нам so хацелася зрабіць glad you like it. штосьці асаблівае для вас, і я рада, што вам падабаецца. Так, паставлю так, каб усе бачылі. So thoughtful of your patrons. You'll do well here. Добра. I'll just let you decide where to best І зараз display. гэтая хрень выбухне Glenda дзе-небудзь. beams as she looks around the tap Яна room. шчасліва сыходзіць. You're about to be a busy bee. Folks around here are so excited to have a place to enjoy themselves again. It was such a Так, shame ну, за when that жудасного пажара dreadful закрили fire папярэднюю shut the old place down. папярэднюю карчму тут. Так. Oh yes, just a little fire. Nothing to worry yourself about. Сёння да ночы? Just a Не, я run-of-the-mill просто скоро хутка fire буду that скончваць, таму што sprang ўжо up час. out of nowhere overnight and destroyed the previous Чат. owner's livelihood. Я за These гэтых things do перапынкаў, happen. з таго, што у нас прерваўся стрым, я нават не заўважыў, калі ў нас была пераможца. Я не заўважыў, што за пераможца была, і была яна 40 хвілін назад. Surely just a simple accident. Чат, я настолькі патрэбна. Блін, я думаю, што я ў гэты дос перамог, так? Мне патрэбна зрабіць нейкую адбівачку гукавую, таму што я не паспяваю. Я просто не заўважаю, што ну, калі надыходзіць час, і зараз з-за таго, што яшчэ гадзіннік, я часта гляджу на час стрыма, самога стрыма. Ось, так, бачу, што дос перамагла. Я часта сачу за гэтым самым, за гадзіннікам стрыма, і для мяне, тыпу, я гляджу, і такі, блин, стрым уже доўга цягнецца, а паказваю ўсяго яшчэ 2 гадзіны, тыпу, стрыма. 3 гадзіны яшчэ не прайшло. Насамрэч, мы амаль 4 ўжо сядзім. Вось. Такая вось хрень. Трэба абавязкова зрабіць гукавыя нейкае паведамленне, таму што я проста гэтага не бачу. Лютая штука. Так, хто-ці казаў, што я спалілі наўмысна. Я пераканана, што гэта быў няшчасны выпадак. Наўмысна тут? Абсурдныя думкі, ці не так? Блін, тут нейкая гэта, тут карчмы паляць. Ну, бывае, падумаеш, згарэла і... Няма за што хвалявацца. Яна мякка усміхаецца. Мне трэба вяртацца да офісу. Насолоджвайцеся падарункам кошкам. І яшчэ раз ласкаў віншую, карацей, нас. Так, у цябе ніякага аверлея няма, каб таймер падвесіць туды? Не, няма. Ну, тыпу, аверлеі перашкаджаюць некаторым гульням. Мне, наадварот, трэба, ну, не вешаць іх. Ну, абсалютна. Таму што яны... У мяне ёсць аверлей, Overwolf, так? Нават, ён там, тыпу, мелкія моды, якія ёсць. Я нават ім не карыстаюся амаль ніколі. Але ён, напрыклад, ламае некаторыя гульні. Стрым падаў разы 2 альбо 3 увогуле. Просто адвалівалася, і гэта не з майго боку. Я ўпэўнены, што ў мяне ўсё ў парадку з інтэрнэтам, адвалівалася на баку твіча. Не ведаю чаму. Ты прапанаваў дагаласоўваць за гульню цераз хвілін 30 пасля з'яўлення таймеру аб канцы галасавання. Я хацеў зрабіць, я дакладна гэтага не памятаю, а вось гэта я памятаю, што я хацеў дадаць гэта самае гук. То бок за 10 хвілін да канца, каб пачаўся нейкі таймер, каб гукавое суправаджэнне было. І чым бліжэй да канца, тым больш ён напружаны станавіўся. Вось, каб, ну, адзначыць пераможцу. Гэта каб і я чуў, і вы чулі. Па тыпу, і за 10 секунд, там, за 15 секунд 20, можа быць, пачаў адлік нейкі. Можа быць такога. Турбулентна сёння. Ну, ёсць нешта нейкая лютая хрень. І дагэтуль такога ўвогуле не было. Не ведаю, чаму, адкуль гэта ўзялося. Вось, ну, добра. Цудоўны кошык. Оп, давайте его куда поставим. О, блин, нихавер себе. Ну, трэба ўпрыгожванне ставіць, я так разумею. Блин, яно ж будзе перашкаджаць тут паўсюль. Я б на стол які паставіў, але просто... Гэта не сцяна там? Я не ў сцяну гэта запіхнуў. Я просто вось сюды бы паставіў, ты пачому бы не. I can't wait to see your vision for this tavern.
Яшчэ абстаўляць. Чат. Kind soul, Блин. that Denda. Not surprising she finds it hard to imagine anyone would be setting fires on purpose. Трэба скончваць. Слухай, гадзіннік просто на тэлефоне. Я ставіў гадзіннік, гадзіннікі мяне ўжо раздражняюць, шчыра, у меня столькі гэтых гадзіннікаў. Не, я не буду гэтага рабіць, таму што я ждаю яшчэ, каб вам была адбіўка. Каб не я прагаворваў гэта, каб мы ўсе рэагавалі на гэта і ўсе ведалі. Баскет павялічыць? Дык ён і так здаравенны ж. Не? Ой, я некаго раскруціў. Так, чат, трэба скончваць, бо часу няма, трэба ісці працаваць. Весел пабавілі час. Tavern Keeper, я скажу, Green Heart Games, калі вы не гулялі ў іх Game Day Tycoon, я бы параіў вам яшчэ паглядзець на яго. Гэта сімулятор распрацоўшчыка гулень. Ён вельмі просты, ён не такі прыгожы і прапрацаваны, як вось гэтая гульня, але людзі ведаюць, што робяць. Тыпу, гэтыя людзі ведаюць, што робяць, і тут бачна таксама, і тут іх больш грошай было. Яны і больш замарочыліся, малайчынкі. Вельмі падабаецца. Ось, добренька. Я вас буду перадаваць далей. Вам я жадаю добрага дня. Мы побачымся з вамі заўтра на Divinity Original Sin 2. А на наступным тыдні мы ўсё па плану, як і было. Мы ў панядзелак, хутчэй за ўсё, зробім аб'яднаны стрым Стыкса і Таўматурга. Пры гэтым я думаю, што мы пачнем з дэмкі Стыкса 3-га, які вось, дзесьці калісьці там выходзіць. Але з'явілася дэмка, я думаю, мы як яе скончым, перайдзем у Таўматурга. Вось, такі план на панядзелак. У аўторак-сераду у нас будзе далей Hollow Knight. Нам там яшчэ дадатковага контенту, я так разумею, рабіць. Вось. Але файна, мне падабаецца Hollow Knight, і ён, па сутнасці, мы прайшлі галоўную сюжэтку, але там ёсць яшчэ дадатковыя канцоўкі, якія мы насамрэч зрабілі тыпу не тру канцоўку. Ёсць іншая нейкая канцоўка, я так разумею. Яе зробім. А на гэтым глядзім на Твічы у нас зараз. Я бачу Курісу, я бачу толькі Курісу. Добренька, перадам вас да яе. Карчму, можа, мы нейку наступны раз яшчэ паколупаем. Весела. Так, я памятаю гісторыю з іх сімулятарам, што ў пірацкіх копіях гульня заходзіла ў тупік праз пірацтва NPC. Можа быць, гэта ў іх было, магчыма. Так. Перадаю до Курісу. Да, пабачэння вам. Добрага вам дня.